Вітаю ўсіх, добрый дзень. Добрый дзень. Сёння у нас The Alters. І магчыма сёння у нас нават і апошні стрым увогуле па The Alters. Бо мы літаральна ўжо на апошніх днях. Ага, як звычайна я забыўся геймпад падключыць раней за гульню, дайце-ка момант. Так, зараз геймпад будзе, я перезапущу гульню па новай. Їй прилада просто додатковая, патрэбна, каб нармальны захоп была, а я запускаю праз Xbox эту самую Xbox-овскую прыладу, у яе няма свайго нармальнага, хаця бы мінімальнага эмулятара геймпадаў. Чамусьці няма. Так, вітаю, Рэгана. Так, зараз, перезапускаю гульню. Оп, ёсць, гульня перезапускаецца. Дык вось, чым сёння займаемся? У нас застаецца усяго некалькі, скажем так, ну, апошнія моманты ў гульне, калі мы будзем увогуле, ну, у нас засталося ўсяго, можа, дзён 7, можа быць, можа 8 да выхада сонца, і на апошні дзень перад выхадам сонца прыляціць каманда, якая будзе нас ратаваць. Яна паспее да гэтага моманта, але ёсць праблемка. Каманда, якая будзе нас ратаваць, нас жа прыляціць хутчэй за ўсё і забіваць. Вось такая вось халера. Нам патрэбна за гэтыя некалькі дзён падрыхтавацца да іх прылёту і, карацей, нешта прыдумаць, карацей, з этой камандай. Ёсць ідэя адправіць іх трохі далей, але я не разумею трохі стратэгію альтэраў. Яны спрабуюць адправіць каманду далей кудысьці ў нейкае іншае месца, каб, ну, яны не адразу селі. Вось. У чым стратэгія, як гэта дапамагае, я ўсё яшчэ не разумею. Гэта ж не вырашае праблемы каманды, якая будзе страляць. На тросе можна дастаўляць трупы. Добра, гэта пра дастарэнне. Другі, першы. Вось. Так што мы за альтэраў спрабуем зараз неяк выратавацца ад карпорацыі адначасова і ад пэўных праблем. Я не ведаю, ці атрымаецца, не атрымаецца, што ў нас якія там выбары яшчэ будуць, але літаральна ўсяго нічога, мне падаецца, геймплея засталося. Я не прыдумаў, што рабіць далей. У мяне часу не было над гэтым падумаць. Вось, але прыкладная ідэя такая, што заўтра хутчэй за ўсё будзе альбо рулетка, то бок я сёння пакручу рулетку, альбо у мяне з'явіцца ідэя во што пагуляць. Я, можа, сваю бібліятэку пагляджу, і сёння можа быць што-небудзь. Калі мы за гадзінку скончым, то, можа быць, я што-небудзь проста са сваёй бібліятэкі возьму, запушчу. Можа, дэмка якая завалялася ў мяне, якую я не кранаў яшчэ. Добра, працягваем. Вось, сонца праз 7 дзён. Так, сабрацца з альтарамі на кухні ў ранку. Лёгка. Абмяркоўваем нашы варыянты. Okay, team, we made it. The rescue ship is gonna be able to land. Каманда прызямліцца, гэта цудоўна. Hard to believe how far we've come. I have to say, all this time I was trying hard not to think about how much the odds were against us. But we beat them. We beat the odds. It's incredible. Cheers to us, huh? I mean, it's almost Яны ж большасць з іх не ведае, што ўвогуле нас чакае. limits, but also ourselves. Amazing what human resilience can do. Yeah, I still can't believe any of it. But it's not over yet. There's two things Мы толькі зараз гэта падымаем, зараз будуць праблемы, можа быць, з гэтым. After talking to Allied Corp Big Fish, we decided that it's better for your safety if the crew doesn't know you exist. So, you need to be smuggled on board that ship. What? Hide us? Why? You can't be serious. Why the hell are we supposed to hide? Вось, яны не ведаюць, што ім прыйдзецца хавацца, нават гэтага яны не ведаюць. That's ridiculous. Гэта ў лепшым What выпадку. are we? You're embarrassing cargo now? All right? And what about the other thing? Okay, here comes problem number І 2. гэта праблема побольш. I talked to Lena, and after what she told me, I'm not sure I can trust the corporal lady to keep her word and let you stay alive. Which means we might want to think of a way to take control of that ship ourselves. Мы самі бярэм сабе карабль пад кантроль і улетаем нахрен гэтых карпаратаў. Не давяраю. Once we land, we
we'd have to abandon the ship with the Rapidium on board. Ally Corp would find it eventually, but it will buy us time to get you to safety. Hey, wait a minute. This is not what we were preparing for. Hiding and what? Picking a fight with the rescue team? Interesting. You do know that the crew of that ship will probably be fully armed? Are you willing to confront a military unit? Armed? Why didn't we know about this? No way. Still having doubts if we should trust them. No way. I am not fighting anyone. That would be suicide. Угу. Некаторыя з іх яны вельмі не жадаюць змагацца, але блін, халера, нам патрэбна прыйдзецца змагацца. Просто глядзіце, зараз апішу больш падрабязным гэты выбар, бо ён літаральна коротка неяк ім сказаў і, блін, вываліў, калі застаўся тыдзень, блін, малайчына, канешне. Гэта увогуле варта было бы абмяркоўваць за тыдні, планаваць гэта. Але мы даведаліся там некалькі дзён назад, так што, ў прынцыпе, лепей не стане. Вось, якая праблема? Першы варыянт, ну, у нас нам сказала карпаратыўная, там, нейкая важная жанчына Агата, сказала, каб, ну, ведаеце, мы жадаем, карацей, каб ніхто не ведаў пра альтараў. А можете, калі ласка, нешта прыдумаць і, карацей, іх схаваць, каб каманда, якая будзе іх забіраць, ратаўнічая каманда нічога не даведалася пра іх. Мы такі, ну окей, ладно, чаму бы не. Вось, мы пра гэта ім нават і не казалі. Вось, пазней вызначаецца, калі мы з Ленай там размаўлялі, Лена даведалася, што на планету будзе высаджвацца каманда не проста там ратаўнічая нейкая, так? А яна будзе узброеная каманда. Вось. І атрымліваецца, узброеная каманда, гэта значыць, што хутчэй усё карпорацыя плануе нас тут ціху... Ну, можа быць, яны нейкім ад чагосьці планавалі бараніць свой рапідіум, але ад чаго яны нахрен яго збіраліся бараніць? Навошта, ну, па тыпу зброю весці на планету, калі не чакаецца ніякага, ну, па тыпу супраціўлення альбо чагосьці. Не-не-не, яны адразу адправілі са зброю поўнасцю ўзброеную каманду ратаўнічую, якая будзе па нам страляць хутчэй за ўсё. А уявіць сабе сітуацыю, калі мы рэальна возьмем і у гэта самае, схаваем 10 нашых антараў, напрыклад, у Анабіос, вось, ну, гэта крайгенны сон, адправім унутры нейкай капсулы, напрыклад, мы схаваем ад іх. Яны ж, ну, даведаюцца ад нас, і потым яны заб'юць проста ўсіх альтараў, а мы нічога зрабіць з гэтым не зможам. Гэта проста смерць для альтараў. Таму мне падаецца біцца, альбо альтары не выжываюць. Вось, тут увогуле выбар невялікі. Вось. Калі мы жадаем выжыць, нам прыйдзецца змагацца. Think of something, right? We could sneak up on them. Use the element of surprise. They don't know what to expect out here. Remember, they have no idea about your existence. We could use that to... Яны не ведаюць пра наше існаванне? Correct. Хм. And we can also predict that they will have to enter the base to salvage any mission-critical documentation. That's the procedure, and they will have to follow it. Мы можам напасці на іх унутры базы, можам схавацца звонку і зачыніць іх. Вось гэта неблагая ідэя. Типу, ну, ну просто частка, як мінімум, будзе на базе і займацца базай, так? І просто зачыняем іх у базе, і яны застаюцца на базе. Okay, so maybe we could hide outside, wait until they enter the base, and lock them in somehow. And? What next? What do you think? Get the fuck out of here. What? Just... Просто пакінуць іх? А што вы прапануеце? Remember about the sunrise, right? Locking them inside the base and taking off without them would be a death sentence. О, то бок зараз вы бянтышце, што яны памруць. They'd have enough time to contact Earth and... Ага, у іх будзе час звязацца з зямлёй. Вось гэта дрэнна. If we're really considering going to war with them, I'd say there's a much safer way to handle it. Добра, прапануй. Such as, we could blow up the base. Падарваць базу. Rescue team inside. З камандай унутры. Explosives shouldn't be hard to prepare.
Падаецца падарвем вельмі крыважэрна. Не, ну па тыпу гэта самая сітуацыя бей альбо бегі. Ну тут як бы калі б быў бяспечны варыянт выбрацца і ва ўсіх усё было бы добра, то канешне. Але тут мне падаецца нам капзда. Ну тыпу нам і альтарам. Вітаю, Візантик. Вітаю. Давайте падарвем іх. It's brutal, but it's either them or us. We shouldn't hold back, not now. Explosives are reliable. And he's right. They're not hard to make. Seriously. We're actually considering killing? Listen to yourselves. Every one of us has experienced the death of a loved one. Those people, because they are people. Угу. You probably have families, children, maybe, and you just wanna blow them up? Не, ну блін, калі... Халера. It's so much easier to just blow things up without thinking and kill people. Who have we turned into? Of course, we could look for a non-violent option, one that would... Добра, добра, ладно. What are you talking about? Наприклад. We could let them board the ship without knowing that you're not alone, of course. But just before takeoff, you could simply use some kind of incapacitating agent on them. Like a sleeping gas? Ну, добра, неплохая ідея. Like a sleeping gas. Of course, you'd have to be prepared for it. Devise some kind of upgrade to your suit so that the sleeping agent doesn't have any effect on Я you. не пропоную по типу спеціального газу, нечто такого. A gas mask. But the biggest problem with that solution is that you'd have to be smart about deploying it. Sneak up to a ventilation shaft when no one is looking. There's no guarantee you'll have an opportunity to do that. It's too risky. What if you get caught? I say we take the risk. Угу. We've done В принципі, неплохий варіант. Я думав, що варіанта такого у нас просто нема. killing. That would be new. Ми можемо вирубити їх, при гэтым усіх без необходимості напрямую на кулемети лезти. Так що, в принципі, неплохий варіант. Crying out loud. The sun is not going to wait for us. We need to be ready. Okay, I get it. But we have to decide on something. Just explain one thing to me. Why are we so scared for our lives all of a sudden? After everything we've been through, do we really want to end this as cowards? Look, I'm not a killer. None of us is. We need to make one thing clear. If the gas doesn't work properly, we'll be screwed. If you want my opinion, there's only one factor we need to consider while making this decision. The success of the mission. Так, добра. Глядзіце, давайте расклад таго, што ёсць. У нас ёсць варыянты. Нас будзе высаджвацца каманда. Мы абралі варыянт, што мы не давяраем там карпаратам і што каманда насамрэч ляціць, ну, у нас ёсць веды аб тым, што яны прыляцяць літаральна з кулямётамі. І хутчэй за ўсё для таго, каб прыбраць усю інфармацыю аб альтарах увогуле. І хутчэй за ўсё саміх альтараў. Вось, 100% упэўненасці у нас няма, але нават верагоднасць таго, што так будзе, гэта праблема. Вось. І каманда, калі высадзіцца, і калі, ну, карпаратам мы абралі, што мы не давяраем, мы будзем рабіць наступнае. У нас ёсць два варыянты, ну, па тыпу, мы можам забіць на ўсё і, карацей, ратаваць проста рапідыум і пофіг на жыццё альтараў, так? Вось. Гэта самае, бяспечнасць, ну, па тыпу, полностью бяспечнасць альтараў, ну, абраць прыярытэтам, альбо, ну, абраць як варыянт тое, што мы не паспрабуем не забіваць людзей. І гэты варыянт, па ідэі, можа выратаваць усё адразу, то бок мы увязем гэта самае. Мы можам выратаваць у выніку і альтараў. Ну, калі мы усапім, карацей, гэтую каманду, у нас можа будзе магчымасць выратаваць і альтараў, і рапідіум, і адразу ўсё, карацей, і нават каманду, якая прыляцела нас забіваць. Гэта самы удалы варыянт, але ў яго ёсць верагоднасць праваліцца. Ну, калі астатнія плюс-мінус надзейныя, ну, тыпу, мы ведаем, што якія наступствы будуць, то гэты у нас можа не атрымацца проста, ну, газам скарыстацца гэтым. Можа так проста не атрымацца.
Ось, я возьму ризикований варіант і спробую його, а там поглядь. Дякую велике за кліпауч, це. Добре. Не забиваємо гэтых людей, спробуємо. We're not killing those people. Not for the sake of success or anything else. Thank you for saying that loud and clear. Okay, you can decide all of that later. For now, we need to focus. Ідеальний варіант, мені подається, був би закласти вибуховку повсюль і газ поспробувати пустити. Одночасово. What then? We'd need to take control of that ship somehow. Lucas could help with that. I already talked to him, and he said he'd think it over. Well, let's hope you hear from him soon, and we'll have him on board. Мені дивно хуйня, час від часу у неї камери We'll have to create our own блищить, там, autopilot лицом device, переключається. connect it to the onboard computer, and override the coordinates of our destination. That sounds like a lot of additional work. Let's just fucking get on with it then. We А навіщо still нам need to координати decide змінити? how to smuggle you on board. I presume you already gave it some thought prior to this conversation. I'd like to listen to your ideas first. І може його, як я пропонував. You could throw a party for our guests. Control. We'd hide somewhere in the hold. I'm На цивілізацію 4 відправляється thinking 10 this тисяч. guy, Дякую велике. I haven't figured out as what yet. Oh, an alternative rescue team that landed here by mistake and lost their ship. We could pretend to be specimens from this planet. We just need to find some damn big boxes. Fine, here's my take. It's not the actual smuggling that's the problem, it's surviving the voyage in cryosleep. And that's going to take a separate, properly designed module. I was just gonna say that. Спеціальний модуль замаскирований під рапідовим The ковчег. cargo they'll never leave behind. Oh, that's actually. Ну, так, була ідея з самого початку. How do you want Каб сісти не там, де нас inside чекають. a Rupidium arc? А, у сенсі, сісти, калі ми уляцім адсюль, я думав, гэта пасадка типу тут, з гэтага боку. False bottom. That's what we should build. You mean some kind of magic cabinet shit? А, на зямлю. Усё, зразумеў. Я ўсё весь час думаў, што Fake тут. module that's only pretending to be filled with rupidium. That's it. We need to create a fake Rapidium arc. Something like a Trojan horse? A Trojan horse Rapidium arc. Yeah, I like it. That's settled. Do we have everything? Almost. Except the last detail. What do you mean? We managed to get on board, hijack the ship, steer it wherever we want. What next, Jan? You really thought this through? You said you'd get us to safety, buy us time to escape and hide, but what about you? Our disappearance might even be beneficial to the corporation. It could be convenient for them if we're gone and buried. But you, they'll be determined to hunt you down. They'll need to have a scapegoat, someone they can blame for losing their ship. And contrary to us, you're an existing person. You can be traced. You can be put on trial. Я вельмі вдячний за те, що вони клопочуться об мені. Suffer the consequences if they catch you. А, я буду в порядку. Don't worry about me. I'll be fine. Whatever happens, we got your back, man. Let's hope you know what you're doing. Well, we're not gonna be able to brainstorm everything out, right? Some things are just Угу. out of Ви our об этом control. варто думати тоді, коли до гэтага проблема дойде. I'm proud of you. That's scary, but I guess it's true. That's basically what I've been saying the whole time. Well, well, well. Look who's gained a new outlook on reality. Let's just do what we do best. I'll activate the beacon, and then we get to work. I second that. Enough talking. Let's give it all we've got. We're in this together. This is it. The last stretch. Yes. No time to waste. Як справа на гэтай плыні цивілізаванага струмені? Даволі неблага. На цивілізацію 4 толькі недавно закинули 10 тысяч яшчэ. Cool. Так, нам трэба падрыхтавацца.
Починається ендшпіль, каратей у нас. Ми будем... Запускаємо маяк. А почекайте-ка. А у нас ніяких додаткових... А башня підрихтовка. Да ё-моё, не то. Ніяких додаткових квестів нема. Усьо. Робимо. Маяк. Зробити же треба, так а що зробити-то? А, усьо ж таки потрібно було зробити, так? Там не праз квест це робиться. Ні, так зробіть, а що? Тут нема чого робити-то. Гульня не пропонує нічого робити. Спочатку ми викликаємо корабель, а потім починаємо. Тут нема просто такого вибору. Ну, я не роблю нічого. Ну ось, коротей, спочатку активуємо маяк і полетели потім. Будемо уже вирішати проблеми. Є, музичка. Лезьте сюди. Добре, конечно, було б подрихтувати усе, логічно було б усе подрихтувати перед тим, як вони прилетять. Чудовно. Добре, зараз подрихтувати газ і дослідження зробити. Вось гэта. І маска одразу. Ну нам до холеры, так. Але час есть. Мы поспеем. У нас яшчэ 7 дзён. Даследаванні у нас займуць колькі? Даследаванні займуць усяго дзень, там 2. Ну, сёння і заўтра, хутчэй за ўсё, поўнасцю. У воркшопе зрабіць патрэбна... Колькі газа нам патрэбна? 1? Гэта дзіўна. Давайте зробім некалькі. А, толькі на 1 у нас і хопіць. Чаму у нас хопіць толькі на 1? А, ну таму што толькі 1 і можна... Толькі 1 і можна зрабіць. Давайте тады так. Я пастаўлю гэта ўсё прыярытэт. Гэта ўсё астатняе не вельмі важна. І выбухоўкі. 1, 2, 3, 4. Ось. І на яе у нас тады таксама хапае рэсурсаў. Кота носіць, капсда. Так, давайте ўніз усё пераносім. Ремонтныя наборы няхай робяцца, але пасля выбухоўкі ўсяго. Кота носіць, жесть. На фоне. Так, батареек не хапае таксама, але мы з гэтым разбяромся яшчэ. Так, гэта ёсць. Трэба паразмаўляць з Лукасам. Я пайшоў адразу па 2 шляхах. Максвеллаўскі, ну і канчаткова у нас імпланты. І то бок мы зрабілі імпланты кожнаму альтеру, але Табула Раса з намі ёсць. Ён вось там на базе тусіць. Можна пазнаёміцца з ним, паразмаўляць. Так, где там коммуникацийная? Выбуховки 4 патрэбны, там у квесте написано. Давай-ка, Лукас. Что тебе? Так, от барьера мы уже позбавились. И команда Лука прилетит. But I thought it over after we talked. That thing you said about Maxwell's patience, I have to confess something. It's not easy, but truth is, I knew what was going on. Ну, ён абдумаў гэта, і Максвелл насамрэч яго падмануваў. Maxwell did order me to delete files, and I did it without questioning, feeling good about myself and the grand vision for humanity I was part of. But then one day, this woman calls. I think she got through to me by accident. She was asking about her son. She sounded distressed and wanted access to his medical information, but I just hung up before I could hear what really happened to him. І ось зараз ён до його доходить, що Максвелл так само мудак. The day before
before she called, I saw a patient being carried out in a plastic bag, but I looked away. And again, no questions. It was easier not to know. But those rumors about why Project Ela was shut down, well, I think they're true. I know they're true. I always did, but I just said it out loud for the first time. Угу. I feel so bad about it now. Жорстка. Я калі праходзіў, у мяне ўсе ўйшлі, акрамя ўчонага і лекара. У мяне лекар не ўйшоў. Я думаю, што ён сыдзе ў альтэрнатыўным варыянце. Справа ў чым, я, калі і мне хацелася абраць варыянт Максвелла, але паразмаўляўшы з альтарамі, я сустрэў вялікае супраціўленне ў альтараў, і я абраў варыянт, які падабаецца большасці. І я нават здзівіўся, што ў мяне... Я шахцёра думаў, што яму будзе складаней за ўсё, але я здзівіўся, што тэхнік гэты самы, тэхнік сышоў. Тэхнік, я так разумею, у любым выпадку, неважна, што ты абіраеш, Максвелла, ён лідар, як бы, паўстанцаў, скажем так, вось. І ў выніку я проста вырашыў тое, за што больш жадае зрабіць каманда. То бок, па сутнасці, я проста пытаў усіх і такі атрымаў іх меркаванне, і я лічу, што, это ж яны з сабой робяць, правильно? Таму, як бы ім абіраць. Увогуле, мой аптымальны варыянт быў бы адразу выканаць абодва. Гульня такога не дазваляе, але літаральна зрабіць па тыпу, хто жадае чыпы, той атрымлівае чыпы. Хто жадае гэта самае табула расу, той атрымлівае табула расу. Вось такі бы я варыянт абраў бы, але гульня такога не прапануе, на жаль. На Загіл 2 на КА падпраўляецца 500. Дзякую вялікі Метаігорый. Так. Man, that's a heavy thing to admit. And I know it took courage. It's good to get it off my chest. And I know one thing. Там нешта сувязь быццам бы абрывалася. Be part of something I don't approve of. And the least I can do is help you to get your alters somewhere far away, where they have a chance to escape to freedom. We'll let Ally Corp retrieve the Rapidium when they find the ship eventually. Your alters deserve to live. And you deserve to choose their fate. Thanks, Lucas. Лукас нам допоможе. Let's do it. I know how much you're risking. Yeah, I am risking a lot. Maybe more than you know. But you risked a lot too. Just because I asked you to. And I think I've learned something from you, Jan. Oh, yeah? What's that? Sometimes you just have to shut your eyes and do the dangerous thing. Doesn't sound like something Grandma would approve of. I don't know. Maybe you'll get a chance to ask her yourself. I'm saving a spot for you in her calendar. All right. We better get down to it then. Yeah. Мне вось цікава, нам прапанавалася модуль аўтапілота зрабіць. Гэта, я так разумею, альтэрнатыўны шлях Лукасу, то бок, каб Лукас не рызыкаваў. У любым выпадку модуль прыйдзецца рабіць. Зразумеў. Sounds simple enough, but where will you put the ship down? That depends on the weather and have some ideas. Lucas? Good luck. Добра. Разумею, то бок альбо аўтапілот гэта рабіць, альбо зрабіць вось гэтага пацука. То бок пацук гэта модуль, які дазволіць Лукасу як бы кантраляваць. Давайте Лукасу даверымся і поўнасцю гэта на Лукаса пакладзем. Я зараз рэд гэта зраблю. У нас у выніку насамрэч не тое, каб супер доўга. У нас ёсць хтосьці назначаны на воркшопе? На воркшопе ніхто не назначаны, шахтёр, калі ласка. Добра. Тэхнік у асабістым пакоі. Размаўляем з ім. Пакуль час ёсць. Мы, ў прынцыпе, ўсё зробім літаральна за дзень, за два. What's on your mind?
Well, I wanted to tell you something. Admit to something. Угу. И что? Ты снова спалил ежу? Ладно, не. Spill it. I just wanted to say, hard as it is, О, так миленько за його боку, ён змяніў меркаванне аб нас. you're not the selfish dickhead I took you for. Well, thank you. Actually, Мы нават павагоду яго зарабілі. with that quantum computer mumbo jumbo you did. Oh, you heard? Yeah. It was a hell of a brave thing to do. To expose your sanity like that. Instead of putting another altar on the line. Угу. Блін, жорстко. Так. Ладно, мне патрэбна была шоковая терапія. Гэта то ён гаворыць пра момант, калі мы літаральна паспрабавалі перапісаць свой розум. Вось, і яго вельмі павага да нас вырасла з-за гэтага. Таго, што мы рызыкнулі сабою. Таму што тэхніка якраз такі. Так. А, окей. And some words I said. Yeah. I admit I was hurt by what you said. Maybe because your opinion matters to me. That's why I wanted to prove you wrong so much. So, we're good? No. Not quite. М? Seriously? Yeah, there's something I owe you. Oh? What is it? Well, I thought, since you were so curious about Mom, what we talked about in her last days, after our conversation, I can't stop thinking about one thing. Her last words. Што ж маці сказала перад смерцю? Do you wanna know what she said? Блін, а што яна сказала апошнім? Яму не падабалася, глядзіце, зараз ён узгадвае момант, калі мы сидзелі на лаўцы і размаўлялі проста наконт маці. Ну, у нас жа агульная, як бы ва ўсіх агульная маці. У Янадольскага адна, яна толькі. Вось, і атрымліваецца, што у нас версія нас, якая не засталася з маці, а ён версія, якая засталася з ёй у горадзе, і ну, да самых апошніх дзён ён быў з ёю. Вось. І атрымліваецца, ён разлаваўся, калі мы пачалі пытаць, даволі прыватныя такія пытанні, аб чым яны размаўлялі з маці, ну, пакуль яго не было, як бы. Тэхнік разлаваўся, што, тыпу, ты ему так спрабуеш перажыць увогуле жыццё, якое не твоё. Это просто так не працуе. Адчапіся. Вось, і зараз ён гатоў падзяліцца, як мінімум апошнімі словамі, ён гатоў падзяліцца апошнімі словамі маці. Вядома, мне цікава. Вось, але ў той жа момант гэта яго ўжо, ну, па тыпу, я разумею яго мяжу. Я разумею, пра што ён казаў. Гэта не наш варыянт падзей. Гэта не тое, што нас датычыцца. У нас было наше, а ў яго было сваё. Ну ладно, нет, я все равно спытаю, раз он ожидаю. Of course I do. She said, just always be yourself, Yannick. Просто будь собою. I know your life will be exceptional. Я ведаю, што твоё жыццё будзе асабістым. See, there's something even I didn't know about her. Looks like she was a fortune teller. Мне было вельмі цікава. Whatever happened between us, you're taking Rapidium to Earth, and that's a big thing. I don't know what to say. Just take them. Take her words with you, and let's get back to our jobs, because we need to push hard now. But we're gonna make it. I believe in us. Brother.
Угу. Of course, we're gonna make it. We have each other's backs, and that's all that matters. Brother. You know what? If they ever make a movie about us, I'm not gonna watch it. Why's that? I hate sentimental flicks. Yeah. Me too. Так, добре. All done. Should I take care of this now? На рапідіум здобувати. Ні, ресурсу у нас хапає. Ні, Каліласка, ні. There's nothing more to do here. Should I move there? Ні, Каліласка, не пересовуйся, заставайтеся на місцях. Праца, газ, 30 хвилин засталося. У нас прикладна 4 гадзіни, каб зрабіць выбухоўкі. І 6 гадзін, каб зрабіць яшчэ наверх пацука. Ну, то бок я моманты просто адміраю. Наверх пацука у нас больше нічога не патрэбна, толькі для падтрымкі базы. То бок, у прынцыпе, за 6,5 гадзін у нас будзе ўсё. Ці ёсць у нас толькі на смене? На смене нават у нас толькі часу ёсць. Цудоўна. Should I do this now? О, блин, навуковец не назначены на працу ў лабараторыі. Вось гэта я прадзяўбаўся. Так. Шмат часу прадзяўбаў. Не, усяго 30 хвілін, нормально. Добра. Отправляется на Darkwood 100, на Фіренхангер по 200. Добра, дзякую вяліка. Так, з навукоўцам я трошки прадзяўбаўся. Ён у нас не працаваў. Саркафаг. Вось гэты. Падманныя рапідыумы саркафаг. Цудоўна. На Астраніль отправляется 100. Дзякую вялікі, Метайкуры. Раскідаў па сотачцы. Так, што у нас яшчэ? У прынцыпе, зараз час скіпаць час, але я нешта не бачу нам, у прынцыпе, варыянтаў такіх вялікіх. Ну, падаецца ўсё. Мы, па сутнасці, мы зарабілі ўсё, каб астатняе залежыць толькі ад нашых хальтараў і таго, калі яны ўсё паспеюць зарабіць. На жаль, ніхто з іх, ну, тыя, хто патрэбны, лекар і... Так, рефайнер. Рефайнер у нас працай... Давайте рефайнера поставим сюды. Вось цябе, это у нас самы шчаслівы. Поставим яго, каб ён займаўся гэтым самым. У воркшопе. Лабараторыю было бы добра заняць, канешне, але нам патрэбна падняць настрой навукоўцу нейкім чынам, я не ўпэўнены нават як. Да высокага. Як настрой у вас? Добры настрой. Добры настрой, але не ідэальны. Навукоўца стрэс ад прастою. Ну, блин, што мне зрабіць? І там літаральна працы не было. Нам патрэбна знайсці, як час скіпнуць. Так. Это аўтаматычна у нас аванпост, гэта якраз таки не аўтаматычны аванпост. Просто можа варта зараз здабыць трошки чаго-небудзь. Не ведаю, там мінералаў, арганіку, можа быць, нават. Не, ну арганіку мы, галера, не здабудзем нават. У нас ёсць хоць якое месца для арганікі здабычы, не? Не. Давайте на паверхню выйдзем. По паверхні павошкаемся. Паўгадзіны той, што я яго не назначыў, ну так. Это аптымальны наш. Блин, а як прыгожы? Я думаю, ён у небёсы будзе фігачыць, а ён неяк абарваны. Ну ладно, не важно. Так, у парадку. Так. Гэта літаральна я зараз бегаю, каб пабавіць час. Можа быць, знайду 10 арганіку, дзе здабыць. Просто каб была. Не для таго, не той, каб яна нам была патрэбна. Рэчы, назначана на кухні, не, ўсё нормально у нас атрымліваецца. Арганіка ёсць, ежа ёсць. Давайте вось тут здабудзем. Давайте позбавимся от этой аномалии. Да якая она нервовая, а? Лети зловил. Так, я только избегал, каб... ё-моё, навуковец жадае поразмаўляць. Ладно. Не будем.
Тады ўжо здабываць лепей паразмаўляць. Я жадаю максімальна хутка гэта зрабіць, таму што мала ли яшчэ ёсць нейкі слой у гэтага ўсяго. Блин, я мог праз аванпост хуценька перасунуцца. Ну ладно. Побегаем. Ну, Ян, не зашапляйся за каменчики. Ну, Ян, хопить. Светите он мне тут. Так, науковая лаборатория налево. Что там у тебя? Hey, what's on your mind? Что такое? I have to say, I keep Я все thinking думаю about о том, what что мы the mission досягнули. materializing neutral and Достали keeping it интералов и сделали его стабильным. What a stunt, Мгм. huh? Крутые And it was приколдес. much more than that. Да. And it wouldn't be possible Значно without больше, what это you было did. бы немагчыма без того, что ты там зрабіў. С квантовым компьютером. You weren't afraid to change, and that Ты не боялся измениться confident и you are. стал больше I'd упэўнены like тым, you to кто know ты, that кім ever ты since we got з'яўляешься. Ну, out of карацей, Sandstorm, something's been я так разумею, рэспект мы зараз атрымоўваем ад Since it's Янаў. not directly related to our mission, but I started wondering, what if a change of approach could reveal new paths of reasoning before me? Just like it happened for you. I think I might want to open up to that. You're meandering. That's unlike you. Why don't you just get to the point? This planet, its close relationship to the Interral. It's one thing that everything here is connected to the presence of Rapidium, but I have a nagging sensation that there could be more to it. Like what? Oh, it's too early to speculate, but I have some theories, and I believe I could prove them. I observed some curious telemetry readings from a nearby area. I must say, they're intriguing. Like I Угу. said, it's И pure что там? speculation at this Что он point, but- нашел? Well, you may laugh if you want, but I feel that I should Короче, explore that place. Добре, він нечто цікаве знайшов. Intuition. Добре, мені Wow. цікаво. That sounds І час у нас ёсць. baffling. You sure Як got справа у any табула раса, ён вясёлы, у яго ўсё добра, ён ясі чыпсікі, usually considered a кайфуе, strong карацей. argument, and I don't understand it myself, but this time, Не ясі, а есці. maybe there is something rational there, but I'm just not seeing it yet. What I'm trying to say is something mysterious is urging me to explore that place, and I do not want to resist it. I already plotted a route I could take, but I'm going to need something from you. What's that? Remember those superconductive polymers? Well, I'm going to need some more of them. Я трошки не разумею, ён жадае з'ехаць, даследаваць гэтае месца. Sounds intriguing. You got my attention. I'm not ready to discuss the details just yet, but I promise to share everything I found after I come back. The whole excursion shouldn't take me longer than a day. На дзень, Still, добра. what if you got lost? The radiation will kill you. Ён дзень на гэта згубіць. Добра, у нас дзень мы можам сабе I дазволіць. won't get lost. Don't worry. So, about those polymers? Let me see what I can do. Of course. Just please don't postpone it forever. I know this planet hasn't revealed all its secrets yet. And leaving without ever finding out what they are, Добра, ён жадае заняцца праектам сваім і літаральна з'ездзіць праверыць. however long I get. Ну вось, ён сказаў, што ўсяго на дзень. Want me to go there, Chief? Даць 10 полімераў. Не, калі ласка, пакуль не. Давайте зробім гэтыя полімеры. Выбухоўка ў працэсе. Яна робіцца. А дзе полімеры? Я магу полімеры зрабіць з апрацоўкай з металаў. Мне падаецца, гэта было бы самае аптымальнае.
Тільки нам потрібно 20, хоча за все він скаже, так? Полімери, полімери. А, 10 усього. Ні, можна прибрати один тоді. Так, гэты прыбяром зараз. Гэты прыбяром. Няхай полімерамі займаецца, а гэта мы зробім зноў бясконцам. Полімеры робяцца з... А што для яго патрэбна, я не разумею. А, ўсё зразумеў, арганіка і... Усё, нармальна, яно там лёгка робіцца. Не патрэбна было гэта зараз станецца гэта рабіць. Добра. Цудоўна, у нас будуць полімеры тады. І мы можам яго тады адправіць. Цудоўна было бы, каб ён, канешне, скончыў сваё даследаванне. Проста яго даследаванне мы адно паспеем, вось гэты саркафаг. Ну ладно, саркафаг так, ён паспее. Так, што мы можам пакуль заняцца? Зноў адпраўляемся да ванпаста, і там будзем здабываць арганіку тады. Чаму б не? Правильно? Просто таму, што няма чым заняцца. Куды мне тут? Ага, там вялікая анамалія, ну, в прынцыпе, мяне гэта не вельмі бянтэжыць. Не бачу, каб нешта было важнае. Давайте перасунемся ў іншую кропку і, можа, яшчэ дзесьці пабегаем. Ну, цікава, як там бункер гэтых, ну, застаўся. Яны ж пакінулі свой бункер, правильно? Можа, ён на нейк візуальна змянілася. Оп, ну, пусці. Гэта вось фігня, тое, што ты бежыш, і потым за маленькі, вот небачны каменьчык зачапляешься, і ян такі, ну, далей я бегаць не умею. Вы бач, будем сядзець. Тут металу можна здабыць, але металу ў мяне вельмі шмат. Нават занадта шмат. Так. Ну, яны, па сутнасці, тут размясціліся, але больш нічога не змянілася. То бок, вось ён як ёсць. Гэты бункер так і застаўся іх сховішча гэтае. Ніяк не прасунуліся машыны на месцы, ўсё расстаўлена так жа, як і было. Добра. Наконт балансаваць у дэстрэнінге першым з балансам мне адзінае, што трошкі сумна, так? Ну, дарэчы, першы дэстрэнінг ачмурана гуляецца на геймпадзе, таму што калі табе патрэбна там, ну, хапіцца левая і правая рука добра працуюць на геймпадзе, таму што ў цябе бамперы і куркі гэтыя ёсць, і таму увогуле файненька ўсё складваецца, ты як бы рэальна проста кантралюеш левай і правай часткай цела, скажем так, гэта кайфова. Мне падабаецца, калі так зроблена. Вось. І адзінае, што ў першым дэстрэнінге гэта, у прынцыпе, вам баланс вельмі складана разбіць, калі вы бярэцеся проста за лямкі вашай, ну, гэтых самых. Карацей, там ёсць па тыпу, як умацавацца, якраз такі збалансаваць. Яна нічога не патрабуе, вы проста націскаеце, і вы заўсёды балансуеце нармальна. Вось. То трохі сумна, таму што геймплейны момант як бы адабраны у гэтым. Хацелася б, каб яно было хаця б абмежавана па часе. Так, адчапіся анамалія. Што за халера? Вы бачылі гэта? Куды яна падзелася? Окей. Ладно. А вось зноў яна з'явілася, добра. Анамалія знікла проста ні за што. Яна проста взяла і знікла.
Нашмат лепей, каб я нацапляўся за каменчык. Да не, каб ён не падаў. Не, я не пра гэта. Як бы тут геймплей не пра тое, каб хадзіць. Гэта не той геймплей. Тут асноўны геймплей якраз такі менеджмент нашага асноўнага геймплею ў гульне. Закласці выбухоўку. Закладваем. Выбуховачка. Зусім незаўважна, так на кантэйнеры на скотчы літаральна прылеплен зарад. Гэта каманда дакладна ні аб чым не загадаецца. Але тады ты зніжаеш хуткасць. Ну вось адзіны можа абмен такі. Вось, мы можам зараз пабудаваць гэтую фальшывую. Вось саркафаг. Цудоўна, фальшывы саркафаг. Насамрэч, ну, ён па тыпу звонку выглядае як рапідавы, але насамрэч гэта для нашых альтараў капсулаў, якое можна ў крыягенны сон легчы. Давайте нават сходзім туды. Так, закласці выбухоўку і сюды яшчэ. Ладно, давайте. Машинным адсеке. На усялякі... Я закладываю просто на усялякі выпадак. Так, давайте сбегаем уже в эту фальшивую рапидовую. Угу. Маску можем зрабіць. Блин, великое сховище, конечно, великое. Так. Квантовый компьютер. Тут выбуховочка так само прикладена, бачите, на панелях літарально зверху. Зовсім не зауважно. Скрафтить апгрейд для нашего костюма. Маска для костюма на першую позицию самую. Нехай буде. Потому что все остальное мы по сутности зрабили. Можно дать... Науковец, это где? Почекай. А науковцу нельга дать полимеры? А полимеры ўсё яшчэ не готовыя. Альбо что? Так, полимеры не готовыя. Чаму мы полимеры не... Нікога няма там на полимерах? А ё-моё. Ось. Шахтёр давай апрацоўвай. Я толькі зараз заўважу, што шахтёр не працаваў весь гэты час. Я думаў, што полимеры зараз будуць гатовыя. Вось-вось. Можа быць, я за яго нават папрацую. Зніжаеш хуткасць, не можаш карыстацца інструментамі і зброі, не можаш несці штосьці ў руках. Але ж, ну, ты гэтым... Табе патрэбна гэта балансіроўка у той момант, не калі ты нечым карыстаешся. Ну, то бок, калі ты карыстаешся інструментамі і зброяй, ты як бы аб балансе не вельмі думаеш у гэты момант. Это в асноўным мірныя моманты, калі ў цябе ўсё ў парадку. Ну, у хуткасці адзіны можа быць мінус, але гэта не глобальна. Ну, як бы гульня і так павольна, нікуды не спяшаецца. Ось. Яна просто, мне, на мой погляд, даволі моцны эфект. Ну, то, типу, ты вельмі лёгка гэта робіш, і нічога табе... Мінусы значна менш, чым плюсы, якія ты атрымліваеш. Мы ўжо дакладна ведаем, што нас прыляцяць забіваць, і час ведаем. Мы ведаем, што сюды накіравана каманда для ратавання, але ў яе аўтаматы, блін. Яна поўнасцю ўзброены ваенны атрад на нас ляціць і выратоўваць. Пытанне навошта? Вось такое. Як бы, дакладна ли мы ведаем? Не. 100% у нас няма інфармацыі, але нам вядома вось гэта. І, скажем так, карпорацыі мы і так не давяралі дагэтуль, а вось з гэтай халерай яшчэ менш даверу. Вось. А калі яны прыляцяць у апошні дзень перад гэтым самым, перад узыходам сонца. То бок у нас яшчэ 7 дзён да гэтага. Гэта чужая планета, ага, на іх мікробы нападуць. Яны будуць адстрэльвацца ад іх. Яны ж не ведаюць, што тут, можа быць, нападуць мікробы. Небяспечна. Яны будуць усе кулямёты ва ўсе бакі і будуць адстрэльвацца ад гэтых скокаючых мікробаў.
Такое не могли паспасаць, як не спецназ. Ну так, у любой незвядомай сітуацыі пасылаюць спецназ. Пытанне, чаму замест нас спецназ не паслалі? І чаму у нас зброі не дана на базе? У нас зброі няма, мы здабытчыкі рапідыума, блін. Мы зброю раздрукаваць не можам, а гэтыя чэлы са зброі ляцяць. Ну, як бы, мякка скажам, падазрона, так? Так, выбуховка літаральна налеплена просто абы-дзе. Ось, літаральна ў кадры, вы бачыце? Зверху. Такая просто скотчем прыматаная. Зусім не падазроная. Мы пацыфісты... таму мы яе не раздрукоўваем, так? Літаральна 0 секунд. У нас, ведаеце, у нас зараз полімеры не дарабіліся таму, што засталося менш за 0 секунд. Ну, па тыпу 0 хвілін. А, не, пачакайце-ка, не... Так, ён пайшоў да... Не, ён зарабіў, усё, я паглядзеў. Не, ўсё нормально, дарабіў. Малайчына. Навуковец, ты даследаваў сваё, ці не? Даследаваў ён. Аўтапілот нам не патрэбны. Я пастаўлю аўтапілот у чаргу, але пайду зараз да навукоўца і скажу яму, што гатова, ён можа пайсці заняцца сваімі даследаваннямі. А дзе ён? А дзе ты? Вось, знайшоў яго. All that talk about neutralizing the rescue team, it's just words, right? We'd just sedate them, right? We'll see. In the end, it's up to Jan. No, seriously. I refuse to believe we'd do anything more drastic. Okay, I've got those polymers. Адправляем яго на яго даследаванне, Secret project. на яго маленькі You don't have праект. to be so condescending. You either believe in it or not. Make up your mind. Go and check it out then. Час у нас ёсць. Даследаванне у нас не той каб шмат, якія рабіць. У нас одно даследаванне, якое па місіі, і у нас ужо альтэрнатыўны варыянт для гэтага ёсць. Лукас нам дапаможа з гэтым. Таму неабходнасці нават у аўтапілоце няма. Вось, я ўсё роўна гэтым займуся, але гэта не прынцыпова. Па сутнасці, у нас ёсць, у нас, по-моему, кінчык быў. Давайте кінчык яшчэ апошні. Мне падаецца, у нас адзін толькі застаўся, не пагледжаны. Не, мы ўжо паглядзелі нават яго. Мне адчуванне, што мы прапусцілі кінчык. Тут быццам бы яшчэ адзін слот павінен быць. 8. Это што, я дзесьці кінчык не знайшоў? Ну ладно. Так, у прынцыпе, у нас усё файненька. Мы можам ісці спаць. На наступны дзень у нас застаецца... Нам, па сутнасці, застаецца толькі аўтапілот гэты. Так, дачакаемся навукоўца. У нас ёсць інфармацыя, о якой гадзіне ён вернецца, не? Ён па тыпу проста у нас дзесьці, невядома дзе. Вось ён паляцеў па сваёй працы. Оп, знік. І ўвогуле знік. То бок сёння ён увогуле ўвесь дзень будзе займацца гэтым, так? Окей, ладно. Ведаеце што? Я пакіну... Я пайду займацца... Пайду возьму вадзічкі. Дзе бы вас так пакінуць? Давайте у парку. Я вас у парку пакіну і пайду вадзічкі возьму, а час нам усё роўна патрэбна неяк скіпнуць, так? Тут лекар вось сядзіць у Nintendo Switch гуляе. Ладно. Добренька. Зараз возьму вады, вас пакіну на адпачынку. Тут амаль не глічыць парк наш. Ён павінен быў працаваць нармальна, але зараз чамусьці не працуе. Перастаў. Хутка буду. Hey, I'd like a word with you.
Things will be easier from now on. All done. Should I take care of this now? There's nothing more to do here. Should I move there? Так, працягваем. Бачу, батанік жадае з намі паразмаўляць. Зараз, блин, у меня кот увагі патрабуе яшчэ. Затрымаў мяне. Пакуль я яго не пачухаю, не супакоіцца. Так. Зараз паразмаўляем з батанікам. Я спадзяюся, у яго, можа, у яго праект зараз у яго з'явіцца. Абчым ён, хутчэй за ўсё, зноў рэспект нам будуць выказваць. Yeah. We've come a long way together, haven't we? So, it's that serious. No. I mean, well, maybe. I was just wondering, with the rescue ship arriving any day now, have you thought about what it's gonna look like after you come back? For you. Ён наконт Лены. Усё. What are you planning to do with your life, Jan? Я б сказаў, што няма чаго планаваць там так-то. Ага, праект. Я забыўся, што ў яго свая праблема. Крацей, батанік гэта тая версія Яна, якая засталася з Ленай, то бок з былой жонкай нашага. Па тыпу, ён усё яшчэ сустракаецца з нашай былой жонкай. Ну, па тыпу, вось такая штука. І як бы ён яе вельмі кахае. Пры гэтым адносіны хоць і палепшыліся за вось гэтую місію паміж намі і Ленай, але ўсё роўна мы як бы, ну, далёкія. Ён ёй значна бліжэй, ну, як бы па характару. І яму гэта значна больш патрэбна, чым нам. Я думаю, новае нешта пачаць. Паглядзім, што наперадзе будзе. Things are gonna change, that's for sure. I think I need time to settle in my new situation. See what the future has in store for me. That's what I thought. After everything, you still don't have a clear goal in sight, do you? Ну, може, його порада яка є? Yes. You have some good advice for me about how I should live my life from now on. Not really. I was just curious if you intend to live it well. What's it to you anyway? Well, it matters to me. Because at the end of the day, I guess I'll have to consider your life somehow superior to mine. Superior? Ну, що він має What do you mean? на увазі увогуле? Only one of us Наше життя will be такое able ж. to continue his life as Jan Dolsky. The real Jan Dolsky. And it will be you. And as petty as it might sound, it just feels a little unfair. You know? Ён жадае, каб мы добра цягнулі сваё жыццё, таму што ён не бачыць сябе ў гэтым сусвеце. And according to you, the fair outcome would be not being reduced to the role of somebody else's altar. But this is who you are. Well, it doesn't feel that way. It feels like Ти сапраўдны? Ти сапраўдны, блін. Я не бачу вашай праблемы. a minute.
You were lost in your life. Вы самыя сапраўдныя. Вы не ў тым месцы, дзе вы павінны быць, але вы сапраўдныя. Whereas I do. What the hell are you suggesting? Think about it, Jan. Let go of your ego for a moment. Our life made more sense to me than it did to you. I had a sense of purpose. My wife, my family, Угу. children. Maybe. What if I was the one to come back Ён as прапануе, Yablonsky? прапануе яму заняць наше месца. Угу. What? Swap places? That's the most ridiculous idea I've ever heard. I can be happy in my life too, you know, with Elena or someone else. This is what I've learned on this journey with all of you. That it's only up to me to find happiness right where I am. Well, my happiness lies only wherever she is. But since you're fine no matter where you are, well, that just proves my point. All I'm Mhm. asking is that you look at the situation through my eyes. Ён вельмі далёка падыходзіць да праблемы. Ён такі, я жадаю быць з Ленай. Падышоў бы, сказаў бы, я жадаю быць з Ленай, і ўсё, і мы пачалі бы аб гэтым размаўляць, тыпу, мы бы вырашалі гэту праблему. А так ён быццам бы кажа пра маё будучыню, яго бянтэжыць мая будучыня. Зараз дайте момент, я паспрабую Люцика вам камеру поставить. Бо улёгся за доўгі час. Яму яшчэ каточка свайго шукаць. Яго код. Пачакай, у гэтага Яна Дольскага ёсць код? Так, дакладна. У яго ж няма ну, дакладна, ён гэта ўзгадаваў, я забыўся ўжо пра гэты варыянт. Так, зараз я вам Люцика пастаўлю. Толькі ён зараз вылізваецца актыўна, якраз укладваецца. Дзе там маё? Прылады мае ўсё. Ёсць. Зараз і ўключу камеру яшчэ. Ёсць. Можа нават далей вам. Так. Павінна быць цудоўна. Ёсць і зараз на экран. Аватарку пакуль прыбяру, бо яна і так дастаткова месца займаецца. Ну давай, расказвай пра сваю. Давай, яго перспектыва. Як ён гэта ўсё Show me your бачыць? perspective then. Look, I'm not saying your life is worth less than mine. Maybe it's even worth more. You've achieved great things, found Rapidium, got through so many obstacles. And you can continue on that road, enjoying being the new Jan you've become, while I could Ён go жадае, back to ну the блін, life вось I чел. want Вось, дарэчы, with Lena. тое, што я казаў, мы так доўга I never размаўлялі, thought але насамрэч я мог that з was гэтага the пачаць actual увогуле. purpose of your journey? To become my own altar? No, Jan. You'd still be yourself. But you'd take my place with the others. Nobody would have to know. А мне падабаецца. А няхай ён будзе з Ленай, а мы пойдзем сваім шляхам. Мы, у прынцыпе, здольныя самі свой шлях будаваць, і чаму бы не. You have Lena and I have my altars. Maybe they're my family. Hey, there you go. Look, I know it's not a decision to be made lightly, and I don't expect an immediate answer. Just
think about it. We still have a few days until the ship lands. Так, добре. Пум-пум-пум-пум-пум. Что мы можем яшчэ? Нам зноў жа нам патрэбна сябе заняць чымсьці, пакуль мы чакаем увогуле навукоўца. Это тебе мяне кот пераканаў? Не. Я ў прынцыпе думаў, што яму літаральна будзе вельмі складана. І яму жыццё з Ленай гэта на... Ну, па тыпу на гэтым увесь сусвет сышоўся яго. Гэта літаральна сышло... Ну, нават не фігуральна, літаральна ўвесь сусвет у яго на гэтым пабудаваны. Вось. І ён сябе не... Нават яму складана будзе, яму вельмі складана. А я бачу вось у бягучым яне, за якога мы гуляем, гіганцкую колькасць магчымасцяў. Мне падаецца, ну, здольны рабіць, што пажадае, па сутнасці. Нават лепей, калі так будзе, таму што гэта не прывязвае яго да яго папярэдняй руціны і яго, па тыпу, папярэдняга існавання. Толькі варыянты наперадзе розныя. Бо, ну, глядзіце, нават калі ён вяртаецца, гэта альбо будаваць літаральна... Яму ўсё роўна штосьці з нуля прыйдзецца будаваць. Таму што адносіны з Ленай яму з нуля прыйдзецца будаваць. Вось, і пазнаваць яе, скажем так, з самага пачатку. Вось, ну, карацей, так, я думаю, што яму будзе файней так, як ён ёсць. А Лену спытаць не трэба? Варта было бы. Так, блин, справа ў тым, што ў Лены, хутчэй за ўсё, ўжо хлопец ёсць. Там нейкі чэл ёй дапамагаў. Вось, і я, ну, з ратаваннем нас ёй дапамагаў нейкі калега. Хутчэй за ўсё, яна там не адна ўжо даўно. Это мы тут адзінотка. Ну, яна даведаецца, так. Яна даведаецца, што гэта не сапраўдны Ян. Это без вариантов. Ботаник по любасу ўсё і распавядзе, ён не будзе яе гэта кахаваць. Ну, вось, гэта хутчэй за ўсё па тыпу... Ідэя хутчэй у тым, каб ён падмяніў мяне, як рэальны яндольскі. Просто, ведаеце яшчэ, якая трошкі небяспечная, як бы, халера. Ботанік, як бы, гатовы сабе на спіне намаляваць цэль і гатовы на тое, што, блин, за ім ганяцца будзе карпараты. Я не ведаю, як ён там плануе. У нас ёсць яны. Ну, як бы яны клёвыя, але яны клёвыя, але гэта ж не на янах усё сышлося. Давайте гэта рапідум яшчэ забудем. Літаральна зараз просто бавім час, мы забываем гэтыя штукі просто таму, што трэба нейк час прапусціць. Так, рапідум здабыты. Ось, як бы і цудоўна, што яны ў нас ёсць. Але як бы я бачу у збегучым яне ён, скажем так, вырас як чалавек, і для яго наперадзе толькі розныя магчымасці. Я вельмі ганаруся ім, скажем так, не глядзячы на тое, што як бы я за яго гуляю. Так. Па сутнасці няма чаго рабіць. Ідзем. Даследаванне толькі можна зрабіць, але навуковец на сваім падарожжы. Давайте адпачнем самі, паспім. Ну, мы ўсё яшчэ за іх адказныя, цяпер мы капітан. Ну, не, вядома, што мы іх не кінем просто так. Вось. Лекар нешта ждае на кухні. Оу, навуковец не вярнуўся. Ён павінен быў сёння вярнуцца, а ён не вярнуўся. Навуковец у ноч не вярнуўся. Сапраўды ён помер? Да ладно. Не. Не помер.
Гэты не памёр. Ён не можа памерці. Ведаеце, чаму ён не можа памерці? У яго яшчэ ў прагрэсе даследавання ёсць одно даследаванне. Ён не можа памерці, пакуль ён даследаванне не скончыў. Ён проста фізічна не зможа. Ён з мёртвых падымецца і пойдзе даследаваць далей. Ну просто прылетяць яны на зямлю і такія, вось гэта ян з іншага сусвету. У сваім сусвеце ты з ім пара. Таму цяпер ты з ім пара. Не, гэта ж не так будзе працаваць, вядома. Але нават размова Лены з Янам, які, ну вось, батанік, яна, ну нават Лена, ну по тыпу, карацей, ён ведае, куды біць, у якія кропкі. Ён можа наладзіць іх адносіны. Ён можа дакладна. Навуковец вярнуўся. Не, ўсё ў парадку. Бачыце, навуковец вярнуўся даследаванне рабіць. Дзе ты? Як ты так хутка, блін, ушоў у трэніровачную залю? У мацоўню папёрся. Першае, што зрабіў Яны, калі вярнуўся пасля ўсяго гэтага, у мацоўню прыбег. Добра, працягвай. Hey, you're back. I thought I'd lost you. Relax. I'm not that easy to get rid of. But how is that possible? You were outside for the whole night in lethal radiation. How the hell did you survive? I found the planet's secret. У чым секрет гэтай планеты? Давай. У чым? And my word, was it worth it? Every day, every hour of this journey, each problem we struggled Добра, with рассказывай, чым. I found our reward. I've never seen you like this. So elated. I've never felt like this. Я It's век as if my шчаслівы. thoughts are clearer and my body is lighter. And there's this energy filling me. As if nothing was impossible. Ось сейчас спать Лёха, я бегала, увешаю, шукала. Ну, я такие, ну, блин, ён же вернется просто. Ну, я пойду посплю, и он просто вернется. Well, what is it? Ён же обещал, что вернется, правильно? Чего его шукать? Words can't describe it. You should see it for yourself. I've marked the coordinates on your map. А, самостоятельно повинен Just go почти and поглядеть. check it out. I'll call you once you get there. Добре, мені цікаво. Ти мене заінтригував. Я нейкае месца цікавае знайшоў на планеце. Так, вось тут гэтая кропка. Мы можам з прасунутага аванпоста пролезть туды. Так, і гэта павінна быць у тут напрамку. Дзесьці сюды, калі я правильно запомніў. А, я не ў тым напрамку. Там можна было залезці дзесьці. Я не заўважыў. У навуковую, так, вядома. Вы поглядите. Что это? Аномалия, аномалия, чапися. Ну, давай. Нішли. Ще од одной позбавилися. На The Thief отправляется 100. Дякую велике. На The Thief, мне падаецца, трэба удакладняць, які The Thief. Таму што The Thief гэта ёсць, ну, новыя The Thief і старыя. А, ён там не, там Age of Iron, нешта такое у яго назве ёсць. Это, я так разумею, маецца на увазе якраз такі новенькі, так? І на Шыгатарі яшчэ 100. Дзякую вялікі. Ён зрабіў масток. Добра. Любы, добра. Фильма, так не, там мы уже собрали, тая валізка адчыненая была. Я нечто пропустил? Что такое? Что я пропустил? Мосток ён прокинул, ён малайчинка, конечно.
А ў чым... Ну, масток ён... Ладно. Масток ён пракінуў, а туды я і так хадзіць мог, не? А, не мог, сапраўды, гэта новая лакацыя. Асаблівы фільм фінальны? Не было. Воу. Тут жыццё ёсць. So, are you there? Yeah. I am. Not a bad sight, is it? It's incredible. Is that water? Yes. I analyzed it. I spent the whole night down in that valley. My radiation sensor didn't spike once. Там нема радыацыі. It's like a whole different ecosystem in that area. Там зусім іншая The экасістэма. atmosphere is different, and there's life. Ёсць жыццё у вадзе і навокал. Not just plants. Мікраарганізмы, не толькі расліны. And it's Гэта рэальна, гэта не набліжэнне іншай рэальнасці, не патэнцыяльны ландшафт, real reality. але матэрыяльная рэальнасць. And now. Гэта рэальнасць. But the sun, doesn't it burn everything on the surface? Ці соненька гэта не спаліць усё. It's the most interesting part. І гэта самае цікавае. Back to the base, and we'll talk. Вяртайся на базу, і мы паразмаўляем. На планеце ёсць жыццё. Ну, па тыпу, я думаў, што яны вось гэтыя прыбліжаныя рэальнасці, яны паказваюць жыццё на гэтай планеце. Але падаецца так, быццам бы, што яны, ну, проста альтэрнатыўныя варыянты гэтай планеты. Вось. А тут, атрымліваецца, на гэтай планеце, у нашай версіі гэтай планеты, магчыма, жыццё. Jan, we're running out of storage space, you know? У нас скончваецца месца. Вярнуся, будзем вырашаць. Добра. Так, аванпост. Блин. То бок, ну, гэтыя дрэвы навокал, яны каменныя дрэвы. Яно выглядае так, быццам бы тут жыццё было. Можа быць, ну, пакаленне нейкае было жыцця, то бок калісьці яно тут існавала. Вось, але не, яно нават зараз існуе. Так, месца скончылася, але я магу пабудаваць... Я ж нікуды не падарожнічаць не збіраюся, я магу сабе пабудаваць яшчэ одну проста кропку. Мне там увогуле ніхто не назначаны на усялякі выпадак. Так, ну там аўтаматычная здабыча, хутчэй за ўсё забіла. Давайте яшчэ одно сховішча бахнем, здаравеннае. Бо месца скончылася. Альбо сховішча рапідыума. О, давайте яшчэ одно сховішча рапідыума, просто таму, што можам. Чаму? Да таму. Просто так. Ён займае шмат месца і шмат ресурсаў забірае. Вызвалілі месца у выніку. Падтрымка база... Не, калі ласка, не перасоўвайся. Працуй, дзе працуеш. Навуковец. Где-то там, навуковец. That's some discovery. An oasis? In the middle of this place? Угу. How the hell does it even exist? Як яно ўвогуле можа існаваць? Such a mystery to me as it is to you. Такая ж таямніца для мяне, як і для цябе. Што калі гэта толькі вяршыня айсберга, калі мы гаворым пра рапідыум? Я ведаў, што на гэтай планеце ёсць сакрэты, але гэтага такіх цудаў я не чакаў. Выглядае так, быццам бы расліны ў гэтай даліне былі знішчаны кожны раз, калі падымаецца сонейка. Але зноў з'яўляецца хутка, каб хутенька вырасці зноў. І зноў з'явілася жыццё. Некаторыя сказалі бы, што гэта цуд, але я ніколі не верыў у цуды. Можа быць. А што калі... Ну, моя зараз тэорыя. Што калі перад выхадам сонца гэтае жыццё каля рапідыума
яно наадварот скоча ў іншую рэальнасць. Тыпу, не гэтае жыццё прыцягнута іншай рэальнасцю, а гэтая рэальнасць, тыпу, трапляе ў іншую рэальнасць на час, пакуль выходзіць сонца. Сонца спалівае ўсё навокал, і потым яно вяртаецца назад пасля таго, як сонца прайшло. Вось такая ідэя. And neither did I. Yes, there has to be an explanation. I've gathered some clues. The modified composition. Атмасфера трошки зменена ў гэтай, на гэтай тэрыторыі. Няма радыяцыі ўначы. Тэорыя континьюити. Я нават не помню, як зараз перакласці. Ён уже придумал тэорію. З кожнай зменай азіс перараджаецца ў больш прагрэсіўным варыянце, чым ён быў раней. It starts over from that point, only to move forward. Constant Мгм. evolution. То бок, Relay of life, defying the ён operating кожны forces раз, of this star system. калі ён загінае, ён запамінае свой стан і працягвае з яго. It will cover the whole surface of this planet. Нейкім чынам, карацей, гэтая штука запамінае, як яна, калі соненькае спалівае, яно рэальна спалівае. Ён лічыць, што яно рэальна спалівае яго. Увесь гэты азіс, але азіс нейкім чынам запамінае свой стан, і калі небяспека праходзіць, ён вяртаецца, імгненна вяртаецца да таго стану, у якім ён быў у момант таго, як ён быў спалены. Ён працягвае з гэтага моманту. Дрэвы падарожнічаюць у часе, у іншае вымярэнне, так, а мы не. Не, ну гэта мая версія. Гэта мая версія, але у яго версія трошки адрозніваецца. And then what? I don't know. Progress even further? То бок азіс можа разрастацца ў часе. Really affecting the atmosphere. Maybe it's looking for a way to live forever, or simply to bear some extraordinary fruit, fertilized by an underground vein of rubidium. Imagine, Jan, what if its existence is somehow related to the veins we've seen in the interval? If only I could find out. See it with my very own eyes. Stay here to witness the upcoming cycle, and the next one, and then the next. Ён жадаў бы пабачыць узыход соненька з гэтым оазісам. Блін, я жадаў бы гэта пабачыць. Yeah. When you unfold that vision before me, I think I'd want to stay and see it too. Well, you can't. You have a mission to complete. They're waiting for you back home. Earth is waiting for repair. Ён прапануе, я думаю, хутчэй за ўсё ён жадае застацца. Nobody will miss me. And I'm starting to think this planet is where I was truly born. Everything else was always only in my head. What if I'm not supposed to go back to Earth? What if this Неблагі is варыянт, у прынцыпе, my чаму бы не. my destiny? Блін, я думаю яго адпусціць. Ну, тыпу, гэта цікава. Я думаю, ён выжыве нават. Магчыма. Ну, то бок, калі ён будзе працягваць існаваць з гэтым оазісам, ён можа працягнуць там рэальна існаваць. Ну, ён хутчэй за ўсё памрэ, ну, у сэнсе таго, што не за выхада сонца, я думаю, ён памрэ. Я думаю, гэта за оазіс яго верне назад, як бы жывым. Ну, вось, пасля узыхода сонца. You always were fascinated by this place. Yes. But don't worry, I wouldn't forget about you and your mission. I could get everything ready for you, then you could let me go. I just need a little time to prepare for the sunrise. I could hide in that shelter the rebels started working on. So, say you really managed to survive and study this phenomenon. Ён у сховішчы там будзе, паспрабуе сховацца. Maybe even come up with a groundbreaking discovery. How are you going to share it with the world? What about what you've always wanted so much? Recognition. What if I was wrong? Driven by the wrong motivation. My ego instead of the truth. Even if it meant staying alone with that truth. Who knows? Maybe that's the only truth there is. The
one we have to face alone. Я думаю, отпустить. Я думаю, так. Passion for Нехай this зостається. discovery is surprising. I can't believe I'm talking to the same guy who taught me to be pragmatic and never let my emotions get the better of me. You do know that staying here would mean certain death Угу. and the risk of going mad. Yes, when you look at it from a perspective, it would be madness. And for the first time in my life, I'm not sure if I can trust my judgment. This is such a new feeling. That's why Угу. I'd like Окей. you to do something for me. Добре, що я можу I зробити? want you to decide. You created me this way, and the quantum computer chose you to Вирішить be in за charge його. of this Я mission. відпущу його. Я думаю, нехай буде. Accept my fate humbly, whatever you choose it to be. Just remember, if you let me go, I promise to help you get ready first. Thank you. Нехай. You've been priceless from the very start of this mission. But I don't have the right to stand between you and your dream. When we're all set for evacuation, you can go. Thank you. Well, let's not waste any more time then. Мне подается, зараз камера упаде. Тут Фрея і хвост не веду. Хвост у камеру не трапляє, і вона просто. О, ось зараз хвост у камери. І оп, і зник. Фрей тут просто поблизу сидить. Науковець так само змінився. Так. Яшчэ з ім паразмаўляць. Ёсць опцыя. Адпусціць яго. Спачатку няхай ён скончыць з даследаваннем гэтым. Я, ў прынцыпе, магу яго адпускаць ужо ў гэты момант, але я пакіну яго амаль да апошняга дня. Так, зараз Фрэюшка тут это... Кістае камеру, можа пракінуць яе. О, такая котика прыйшла. Ну, бачите, не могу, абсолютно не могу гуляться. Коты. Оп, у кадрику Фрея, оп, пройшла. Попозировала и все. Толькі сапраўдны навуковец гатовы памерці за свае гіпотэзы. Так, ён раней перажываў за прызнанне, зараз ён гатовы, ну, яму пофіг тое, што яго прызнаюць, не прызнаюць. Вось, ён гатовы рызыкнуць сваім жыццём для гэтага. Для таго, каб проста даведацца, нават калі ніхто іншы не даведаецца. Так, увагі косці патрэбна даць, так што вы бачыце, это немагчыма проста утрымлівацца, калі яна прыйшла і патрабуе увагі. Вось. І ў выніку яны як бы такім чынам яны як бы і змяняюцца, і зараз кожны набірае свой шлях. На жаль, часу у гэтага дні, ну як бы у нас не той каб шмат часу у сэнсе таго, што 5 дзён засталося. Мне цікава, што астатнія будуць рабіць. Таму што пакуль мы па сутнасці развязалі там батаніка, ну размову з батанікам, тэхнікам і з навукоўцам. Вось астатнія пакуль маўчаць, і мы не ведаем, што далей з імі. Так, чтобы нам такого зарабіць, каб нам час прамотаць. Выраб у воркшопе. Аўтапілот. Давайте зробім аўтапілот гэты. Просто няхай. Просто чаму? Да таму, што мы можам. Вось таму мы яго зробім. Просто каб у нас усе варыянты былі. Так. Я нават не ведаю. У нас хапае ўсяго. Можна пайсці рапідума нам здабыць яшчэ. Можна было бы сховішча пабудаваць. Давай сховішча пабудуем. О, у мяне ёсць ідэя невялічкая. Давайте ліфт раптоўна зробім вось у гэтым месцы. Вось так. І мы тут зладзім вялікае сховішча. Яно, падаецца, ідэальна становіцца сюды. Так.
Ёсць. У нас яшчэ больш месца стала, і гэта не праблема будзем. Пойдзем за рапідыумам, просто таму, што можам. Альбо тут ужо... Так, ён прасунуты, аванпост можна здабываць. Здарыўся раптоўны ліфт. Ну, гэта зусім здараецца. Ведаеце, ідзеш па вуліцы, і з вами раптоўны ліфт здараецца. Так. Радыяцыя набліжаецца. Мы здабычу рапідыум будзем выкарыстоўваць як таймскіп, просто каб пропусціць гэты час. Добра. Конец дня. Кажаш, там кінчык быў, магчыма. Ну ладно, на наступны дзень паглядзім, ці быў там кінчык на тым месцы, дзе мы пабачылі жыццё. Таму што я не бачу нічога такога. Чатыры дні. Колькі у мяне каўчэгаў? 5, як мінімум 5 і фальшывы 1. Нават больш. У мяне 6 каўчэгаў. То бок гэта больш, чым увогуле патрэбна. 6 і 1 фальшывы. Я магу яшчэ адзін пабудаваць просто так. Калі рапідыума зараз дабуду на вуліцы. Навукоўца можна адправіць у любы момант. Прыкладасна будзе, калі я здабуду столькі рапідыума, што каманда гэтая такая прылятае і такая: мы гэта не ўвязем нават. Так, даследаванне скончана, не. Рапідыум у нас зараз з запасам. Зараз яшчэ трошкі здабудзем яго. Не, калі ласка, працягвайце сядзець на сваіх месцах. Мы і так упакаваны вельмі файна. Я зараз бегаю яшчэ раз тады да той кропкі, і проста фільма не хапае. Я не ўпэўнены, дзе яго здабыць, то бок... Ну, тут я быў, як бы. Вось гэта ўся лакацыя ёсць. Да моста я ўжо паўсюль хадзіў. Так. То бок тут валізка нават адчыненая ляжыць. Вось яна, адчыненая валізка. Фальшывы каўчэг, гэта ў тым, якім будуць яны... Ім жа патрэбна перажыць неяк падарожжа. Яны будуць перажываць яго якраз такі ў фальшывым каўчэге, то бок, ну, несапраўдным. Ну, тут ніякіх прызнакаў увогуле валізак няма. На гэтай мапе дакладна. Я не ведаю. Ну, тыпу, мне падаецца, я ўжо ўсё агледзеў. Ну, тут паблізу таксама няма. Бяжым назад. Ну, Ян. Пабеглі. Мне падаецца, я ўсё пераправерыў, усю лакацыю адкрыў, і як бы няма чаго яшчэ дзе шукаць. Іншыкі ўжо ўсё адчыненыя. Ну, акрамя аднаго. А калі ён фальшывы, яны яго дакладна перажывуць? Не, ды глядзі, каўчэгі рапідыума, яны зроблены спецыяльна, каб захоўваць рапідыум, так? Рапідыум без каўчэга вельмі нестабільная штука. Ён проста... Ён нічога не разбурыць, ён проста не перажыве гэтага падарожжа да зямлі. Ён нават хутчэй за ўсё вылета з гэтай планеты не перажыве. То бок і патрэбны ўмовы канкрэтна гэтай планеты. Вось. Фальшывы каўчэг зроблены спецыяльна, каб падмануць гэтых самых. Каманду, якая будзе нас ратаваць. То бок, каб яны падумалі, што гэта гэты самы, ну, што яны рапідыум вывозяць. Яны не павінны ведаць пра тое, што яны вывозяць людзей. І ў гэтым як бы ідэя. З-за таго, што ён фальшывы, ён проста зроблены як рапідыумовы каўчэг звонку. Па ўсіх прыкметах ён рапідыумовы каўчэг, а ўнутры насамрэч гэты самы капсулы для антараў. Но мне не хапае 8-га фільма, то бок гэта адзіны фільм, які застаўся.
І мне падаецца, я ўсё пераправерыў, але можа я не націснуў, ну ведаеце, па тыпу, просто пабачыў, да не націснуў дзе-небудзь, ну такое. Мелкую халеру пропусціў дзе-небудзь. Таму што мне падаецца, я бы паверыў тое, што я на першай мапе пропусціў, шчыра. Таму што я не ведаў, на што арыентавацца. Зараз я ведаю, што трэба арыентавацца на гэтыя самыя, на парашуты раскрытыя, якія развешаны паўсюль. Вось, таму што бачыце, вось там капсула, напрыклад. Ну, капсулы і парашуты, карацей, заважаць. Вось, ну, тут валізка гэта ўжо адкрытая, я гэтую капсулу ўжо здабываў. Мы перапраўляем нелегальных іммігрантаў. Дакладна, вось гэта самае трапнае. Літаральна ў гэтым нашая мэта. Сонца ўсё бліжэй і бліжэй. Каб вы разумелі, ну, мы у зоркавай сістэме, у трохзоркавай сістэме зараз. І бачыце там вось узыход сонца, вось ён набліжаецца. Нягледзячы на тое, што сонейка адно ўжо ёсць. Тут 3 сонца, трэцяга, дарэчы, не бачна нідзе. Мы ў вельмі нестабільнай сонечнай сістэме. Я думаю, можна ісці спаць тады, зноў жа. Я думаю, увогуле адпусціць навукоўца зараз, таму што, па сутнасці, ўсё. Ну, я не бачу, куды гэта можа ўсё рухацца. Астатнія са мной не вельмі жадаюць размаўляць, чамусьці. Ну, у сэнсе таго, што яны не прапануюць таго, што «О, давай мы з тобой паразмаўляем», асталося ўсяго нічога часу. Таму, калі ў іх ёсць нейкія асабістыя квесты, я іх не бачу, на жаль. Так, у асабістым пакоі ён знаходзіцца, зараз мы яго адпускаць будзем. Тэхнік спіць. Навуковец сидзе. Навуковец ужо на кухні. Для базы тэхніка фільмы забраў? Падаецца так. Ну, мы зараз можам збегаць. Хутенька. Перад тым, як навукоўца адпускаць. А то у нас фільмец не прагляджаны. Тут трошки гештальт не закрыты будзе. Можна зараз гэта зрабіць. Чаму нам не далі варыянт заняцца партызаншчынай, падрыхтаваць супраціў? Пачакай-ка. Гэта ж быў ужо. Дык у нас, па сутнасці, як бы і ёсць танк. Мы як бы супраціў. Мы як бы гэта і рыхтуем. Там варыянт просто, ну, альтэры адмаўляюцца, частка альтэраў адмаўляецца нападаць на тых, хто прыйдзе нас забіваць. Яны не жадаюць забіваць людзей. Вось, ну, вось ён кінчык. Тут. Раз кінчык і ўсё. Больше я тут не бачыў кінчыкаў. Дык, пачакай, я ж ужо... Ну, ён забраны. Ну, вось ён, кінчык. Ужо адчыненая валізка. Тут няма больш. Хіба сонца не мусяць быць неяк сабраную кучу? Якая ў гэтай планеты арбіта? Арбіта мы не ведаем, але 3 сонца... Не, глядзі, у гэтай сістэме, у трохзоркавай сістэме, калі яна не... Ну, ёсць стабільныя трохзоркавыя сістэмы, а ёсць нестабільныя трохзоркавыя сістэмы. Гэта якраз такі пра задачу 3 цел, вось гэта ўсё. Арыгана, я не бачу нічога. Ну, я ўжо праверыў, мне падаецца. Усё. Вось, гэта самае. Па тыпу... Калі нестабільная арбіта ў Соні, а мы якраз такі нестабільнай арбіце, то наша планета, яна можа ў любы момант уляцець у любое Соніек, так?
І гэта нестабільны цыкл, то бок у пэўны момант гэта планета будзе вельмі далёка ад гэтых сонеек, напрыклад, яна ўляціць вельмі далёка. Яна можа нават у пэўны момант сарвацца ад гэтай сонечнай сістэмы і ўляціць проста у вандроўку па космосу. Ну, вось такая халера можа адбыцца. Так што гэта ўсё вельмі ўмысна. Мы зараз у пэўны момант, калі сістэма плюс-мінус стабільна і сонейка вельмі блізка да планеты. То бок мы проста ў гэты момант у часе, проста гэта, ну, сотні гадоў патрабуецца, каб змянілася гэтая ўся структура, яна змяняецца. Вось. Недзе за першым? Я не ведаю. Ну, тыпу, я вось у каля валізкі, на мапе гэта вось тут, з левага боку ад увахода у яе, і прайсці туды нельга. У тым же напрамку чутка далей. Ладно, идем назад. Кінчик-то хочется поглядеть. Ну, я не ведаю. Чутка далей, вось я по типу, вось кінчик, вось одна валізка, так? Вось завалы. З яких яны прыйшлі. Ну, типу, яны праехалі тут і абвалілася ўсё, тут нават трэкі бачна. І ўсё. І няма тут нічога, тут просто трэкі. Ось так, ось. Мапу. Вось мапа. Вось яна гэтая лакацыя. Вось тут уваход у базу. Вось у гэта месца. Вось тут валізачка ляжыць. І вось гэта завал. Не бачу. Можа і забраў. Ну, типу, я ж не ведаю. Той кінчик, про який ти кажеш, Secret Message from Earth, у мене такого нема. У мене нема гэтага кіна. Так, зноў жа, ідзем на рапіды, можа аванпост, можа на яшчэ на які, каб просто час скіпнуць. Навукоўца адправіць. Так, я зараз до телепорта пайду просто свайго. А пойди, Ян. Давай. Ось, я возьму навукоўца, адправлю па яго справах. Не паглядзець ён з намі кінчик, нават калі мы яго знойдзем. Навуковец у навуковай лабараторыі. Гэта не той паверх. So, we have all the tech we need to get out of here safely. Все, што неабходна, ўжо зроблена, можаш адпраўляцца. We did it. You have all you need. Earth will have Rapidium, and I will go and meet my fate in the Oasis. Fate. You've come a long way from being the guy who said only success is worth anything. Didn't we both come a long way? I underestimated you. Ну, мне падаецца, у нармальнай шматзоркавай сістэмы зоркі згрупаваныя ў цэнтры, а планеты лётаюць вакол іх па кругу. А калі зоры будуць раскіданыя, дык планеты штаты будуць васьмёркамі лётаць. Затыкацца, на сонцы падаць, за межы вылетаць, не? Ты кажаш, тое, што ты кажаш пра стабільную зоркавую сістэму, пры гэтым звычайна альбо 3 зоркі, бывае такія канструкцыі. Зараз, ну, па тыпу, я пішу канструкцыі, розныя камбінацыі, так? У стабільнай сістэме. У цябе можа быць гіганцкая зорка на гэтым самым, гіганцкая зорка ў цэнтры і маленькія зоркі на арбіце. То бок яны могуць быць на арбіце, пры гэтым нават далей за планетамі. Такая канструкцыя можа быць. Тыпу, атрымліваецца гіганцкая зорка, планеты, а потым ідзе на знешняй арбіце, могуць лётаць яшчэ адна зорка, і вакол яе зусім маленькая на яе арбіце. Такая магчымая канструкцыя. Магчыма канструкцыя, калі 3 зоркі ў цэнтры, плюс-мінус. Вось, то бок, ну, одна зорка,
і вакол яе, ну, адна гіганцкая зноў жа зорка і там дзве на яе арбіце. Вось, такое магчыма. Вось, калі мы кажам пра нестабільную, вось гэта па тыпу з прыкалдэса задачы 3 цел, так, яны будуць лётаць васьмёркамі, усе будуць раскіданыя, і ў пэўны момант любая можа сутыкнуцца альбо ўляцець. Калі планета знаходзіцца, пры гэтым яны могуць становіцца стабільнымі на пэўны час. За ўвагу я зраблю на тое, што ў папярэдняй стабільнай сістэме зорка ёсць адна велізарная, якая трымае на арбіце астатняе ўсё. То бок, па сутнасці, у цябе ёсць як бы адна альбо дзве зоркі стабільныя і адна трэцяя зорка, якая можа быць, ну, там, далей, напрыклад, таксама на арбіце гэтых двух. Проста дзве зоркі парныя, вялікага памеру, яны могуць, у прынцыпе, рабіць стабільную сістэму і, у прынцыпе, працаваць як адзін цэнтр гравітацыі, такое таксама магчыма. Вось. І вось атрымліваецца, ёсць вось гэтыя стабільныя варыянты, у якіх ёсць нейкі цэнтр вагі ва ўсяго гэтага, а ёсць нестабільная сістэма. І там верагоднасць існавання нават планеты ў такой сістэме малаверагодна, а калі такая планета і будзе, яна раней ці пазней сутыкнецца, альбо зоркі сутыкнуцца. Але ў той жа момант яны могуць праіснаваць даволі доўга, ну, калі пашчасціць. І прадказаць, наколькі доўга такая сістэма праіснуе, ну, немагчыма, таму што гэта задача 3 цел, вы бачыце. Вось, ну, вот тыпу пралік будзе вельмі доўгі і невядома да чаго прывядзе. Мы якраз такі гуляем у сістэме, якая якраз такі васьмёркамі лётае. Яна нестабільная капец. То бок, ну, гэта нестабільная сістэма, зараз мы ў пэўны момант, калі ёсць, ну, мы там існуем. Просто мы ў такім кароткім разрэзе часу, што неважна, якая гэта стабільная ці нестабільная сістэма, правильно? Там, то бок, ну, планета просто пролетае міма і альбо вісіць некаторы пэўны момант на арбіце адной з зорак і можа уляцець з гэтай арбіты на наступныя там 50 год. Ну, то бок, рознае бывае. Вось. А трэці вы знойдзеце ўсе фільмы разам з апошнім 8-м, які вы можете знайсці. У мяне няма 8-кі, то бок, можа быць, я прапусціў раней, і тады я не атрымліваю 9-й фільм. З таго, што я чытаю, зараз выглядае так, быццам бы іх 9 павінна быць увогуле. А хоць назва ў гэтай планеты ёсць? Не, нам не даюць такой інфармацыі. Не, ну, можа быць, і даюць. Зараз я магу паглядзець у мануал там інфармацыю, але мне падаецца там, скажем так, гісторыя не пра планету. Гісторыя пра янаў. Ну, таму, як бы, дэталі планеты ўжо умоўныя, скажем так, яны наверх просто накінуты. Планета янаў, ну так. I don't blame you. I underestimated myself, too. I might have added a brick to that wall, playing the smart ass, while in fact I was trying to prove something to you. In the end, we're more alike than we seem. We just put on different masks to protect ourselves. Well, I'm taking off my mask now. I can admit that I'm a little scared. But most of all, curious. That's what science should always be about, right? Right. Goodbye, my friend. My Walter. Goodbye, man. Hope you find whatever you're looking for. Part of it, I already have. Так, я бачу спіс фільмаў. Мне падаецца, так, навуковец нас пакінуў. Ён будзе займацца даследаваннем, рызыкаваць сваім жыццём, каб разабрацца ў сакрэце гэтай планеты. Вось мае фільмікі. Гісторыя сусвета бачыў. Сакрэтны іншапланетянін бачыў. Людзі, якія скончваюць заўсёды сказы, ёсць. Будучая былая дзяўчына. Так, змена целаў ёсць. Майндвайп ёсць. Спытай мяне толькі тое, што я ведаю. І гэтае самае, іншапланетяне нарэшце ўжо адказалі. Вось, а іншапланетяне нарэшце ўжо адказалі. Вось гэтага ў мяне няма. Як мне крэсла? Якое? Якое я набыў? Яно у параўнанні з тым, што ў мяне было, у мяне было неблагое крэсла. Просто яно, скажем так, яно ікеевскае, не было разлічана, каб я карыстаўся ім 3 гады. Вось, калі гаворка пра рэальнае крэсла. Ну, можа быць, я зараз кантэкст можа нейкі ў гульне пра якое-небудзь крэсла гаворка ідзе. Вось, і я тую ікеевскае, я прасядзеў капец. 3 гады на ім сядзець не варта. Ну, асабіста, калі вы працуеце з дому. Папярэдняе ікеевскае крэсла, я забыўся назву.
Блин, офисное у них такое есть кресло, довольно популярное, и оно, ну, яно, в принципе, неблагое. Просто, что яно просиживается праз год, когда вы активно на ім сядзіце, ну, активно сядзіце, вы сядзіце доўга на ім сядзіце, то яно просіджваецца праз год прыкладна. І патрэбна было яго замяніць ужо праз год. Вось, гэта было часовае рашэнне, просто часовае рашэнне замест таго, каб не сядзець на кухонным стуле. Вось, а ў выніку я як бы прасидзеў занадта доўга, і зараз вось на гэтым сяджу, мне вельмі комфортна, вельмі чмурэнна. Вось, я зразумеў, што мне самыя камфортныя ўсё ж такі крэслы, гэта тыя, якія, ведаеце, поўнасцю тканевыя, то бок не поўнасцю, не тканевая, а сетка, карацей, калі поўнасцю ўсё крэсла, сетка па сутнасці. Таму што у гарачыню, калі самае, па-першае, яно неяк плюс-мінус камфортнае, ну, шэць плюс-мінус камфортнае, яно камфортнае, калі яно добра зробленае, яно заўсёды будзе эрганамічным вам, так? Вы, па сутнасці, у гамаку такім сядзіце. Вось, а па-другое, яно праветрываецца нармальна, то бок вы не перагрываецеся, калі асабіста вельмі горача становіцца, спякота самая. Вось, якая-небудзь любая скура просто вас не перагрэе нахрен. Ну, будзьце перагравацца бясконца ў гэтым, а так праветрываецца. Вельмі прыемна. Няма нічога больш станоўчага, чым часовае, вось яно так і літаральна адбылося. Дзіўна, пра іншапланецян намаляваны якраз там, дзе мы шукалі. Ну, вось, так і ёсць. Можа быць, я прапусціў, можа быць, Арыгана, яно там знаходзіцца, можа быць, гульня пабудавана такім чынам, што ты заўсёды знаходзіш наступны фільм. То бок ты не... Но яно не ў пэўных кропках, а што калі ты прапусціў фільм, ты атрымаеш папярэдні, а не той, які ў гэтай кропцы. То бок мне патрэбна, можа, я прапусціў 10 у пэўнай... Трэба кропкі лічыць. Тое, якое зараз каштуе, да халеры каштуе. Яно абышлося, блин... Яно даражэй за Nintendo Switch, другі, каб вы разумелі. Вось. У злотах яно 2400, 2500. Гэта са зніжкай яшчэ. Але я на яго адкладываў ўжо даволі доўга. Ну, нельга ўжо было больш адкладываць. Да, не, мапа аднолькавая статычная паказвае. Ну, тады я не ведаю. Ну, ты сама бачыла, я туды прыходзіў. У нас зноў няма чаго рабіць. Давайте пойдем рапідум здабываць далей. Не, у прынцыпе, ведаеце што? Калі такая справа, мне падаецца, гульня мне далей ужо і прапаную пайсці да навігацыі, у прынцыпе, пачынаць цыкл гэтай апошняй. Паехалі тады, давайте. Мы падрыхтаваліся. Канец, идем у канцоўку. Ідэя, што адно сонца можа быць недзе далёка, а нарабіць іншага цікава, але я неяк пра такі варыянт не думаў. Ну, ён можа быць. Па тыпу, я не ўпэўнены, што яны сапраўды ёсць, але гэта, тыпу, ну, у фантастыкі касмічнай выкарыстоўваецца як канцэпт. Не ў касмічнай фантастыкі, а ў гульнях якія. Я шчыра гэтую ідэю падчапіў. Не, па-мойму, я чуў гэтую канцэпт, а потым я пабачыў яе ў Elite Dangerous. У Elite Dangerous ёсць такія сістэмы, у якіх у цябе два сонца аднесены вельмі далёка. Яны па тыпу капец як далёка. Па сутнасці вельмі далёка там на мяжы, на арбіце галоўнага сонца. Пры гэтым парная зорка таксама. Усё, паехалі, апошні цыкл. А гэта кропка невяртання, калі упэўніцеся, што вы падрыхтаваліся да ўсяго, што вы чаго вы жадалі перад тым, як працягнуць. Паехалі, канец гульні. Па сутнасці эпілог і развязванне апошніх падзей. Апошні дзень. Развітацца з усімі. Так. Яны ўсе збіраюцца на кухні, альбо што куды яны ўсе пайшлі? Я за імі развітацца збіраўся, а яны разбегліся. А, вось яны ідуць да саркафагаў, хутчэй за ўсё, так? Так, яны каля саркафагаў збіраюцца. Далей ўсё будзе залежаць толькі ад мяне. Вось. So, this is it. Have a safe trip and Добра вам адпачыць, а я паспрабую ўсё зрабіць. thanks for helping me deal with my regrets and everything. What would I ever do without you, man?
We're gonna have to stay Нагадую away наш from each план. other back Мы on паспрабуем Earth. выключыць гэта самае. Мы паспрабуем у вентыляцыю адправіць газ, і калі не атрымаецца, ўсю базу падравім. Паедзем. Probably. Unless I introduce you as my long-lost twin. Yeah, right. It's been a ride, huh? Tell me about it. I'll see you around, brother. Табула раса. Вось гэта самае цікавае, мне падаецца. Як ён будзе выжываць. You, TR, buckle up and, you know, yawn. Yawn. TR. Yeah. TR. That's you. Yawn. TR. Dolsky. Oh, shit. That's a serious name, TR. Looking forward to Табула reading раса your book. сабе нават імя ўжо атрымаў. Bye, yawn. I'll see you on the other side, buddy. So, wish me luck. Good luck, man. Even if we don't make it, the time I spent in this base is worth more than the whole life I remember. You gave me back my self-confidence. Добра. Well, you should know I learned a lot from you too. Yeah, I know. What a jerk you could have become. How much I can really endure, right? We both know that we don't have to be strong. We can be good with what we have and with what we feel. Good words for a new beginning. Yeah. Let's hope we get to see one. Развітваемся з усімі. Ботанік чомусь не успіся. Це дивно. Thanks for sticking around, buddy. So, this is it, huh? Real life awaits. Угу. You excited? Що буде добре? Terrified? Розберемося. Everything at once. But whatever happens, I know the bond between people can overcome the most improbable obstacles. So you don't have to worry about our Нам трэба з friendship. ботанікам яшчэ мяняцца. Дык гэта самае. Ну, ён чамусьці развітвацца з ім мы не можам, але мяняцца з ім мы ж можам падмяніцца ўжо пасля таго, як высадзімся. Ну, падмену зрабіць. I'm not worried. Take care out there. The world is your oyster. I won't let ourselves down. То бок мы зараз падменімся і ботанік усё рабіць будзе? Нічога сабе. Take care of that. Нешта не так я сабе гэта Glad уяўляў. you joined us for the ride. What can I say? It was an honor. Meeting you made me realize how fragile and unpredictable a man's fate can be. Зараз просто пэўна пасля ўсіх. Добра. Зараз праверу гук. Оп, нормально. Thanks for inspiring me to be more brave in the future. It's good to know that I have it in me. You sure do. All right. Let's head for the unknown. Again. Цудоўна. І ботанік апошні. Усе астатнія ўжо ў капсулах. All right. So, this is it. Yep. It's just the two of us left. Did you think about it? My proposition? So, you really meant it. I did. And I Угу. still do. I know it's crazy, but show me something that hasn't been lately. What do you say? Угу. Так, ён пойдзе замест I've нас. given it some thought. And I realized that my Я path згоден на lies подмену. with
the others. For better and for worse. So, yes. Go instead of me. Seek your happiness, and I'll seek mine. Wow. I didn't think you'd be up to it. I honestly don't know what to say. Don't say anything. I'm doing it for the both of us. That is the only way I'd want it. So, I guess it's time to switch. Ready to get in? Okay. Don't let me down. Що, ми зараз будемо ботаніками керувати? Wish me luck. Good luck, man. Справді? Ми за ботаніка зараз гуляємо? А, чмуреть. Кайфи. Я не чекав такого. Я думав, ну подмена буде і усьо, але ми керуємо Яном ботаніком зараз. Отказуємо на звонок з землі. Jan, Agatha here. Our people are about to land. Did you prepare everything as we discussed? Угу, так. Магчыма, але у меня есть питання. Не, блин, будем раскрывать то, что мы ведаем? Не, все готово. Нехай йдуть в Everything's пастку. ready. Relax. I know you've been talking to Lena. You do? Huh. Yeah. I know you do. I thought we had a deal. No more secrets. Do you Mhm. really think you can pull one over on me? Угу. Раскрывать были ее. Не, лепей ее не ведать. I'm just trying to make sure nothing bad happens to my alters. Convince me you won't hurt them, and I'll be more than happy to board your ship, which just happens to be manned by an armed squadron. По любому випадку. No. So you По любому expect випадку me ми to розкриваємо її, trust що ми myself ведаємо про усіх. now? After everything that's happened, I must say that's cheeky. But I will indulge you. The team is armed. Мгм. This is a Rapidium retrieval І що? І для Рапідуму зброя потрібна? And the corporation will protect its assets with whatever means available. Now, I don't know what you and your ex have been discussing so fervently on an unauthorized channel, but I would like you to listen to me very carefully. Whatever you might be thinking of doing, you must understand that your time of breezy irresponsibility is coming to an end. You are heading back to society, where certain rules and laws І apply. душніла яка гата In гата. this world, every decision you make has consequences. And not just for you. Take Lena, for example. Her career, so promising. It would indeed be a shame were it Вона to ще be і Лені brought by погрожає. criminal charges. Are you threatening me? Because I don't like it. I'm just laying down the situation for you. As it is. If the mission is compromised, Угу. I'm afraid the disciplinary commission will have no choice but to investigate her involvement thoroughly. I can't imagine you'd possibly value a bunch of quantum projected reflections of yourself more than your real loving wife, Угу. because that Угу. would be very narcissistic. Ой, блін, про нарцисизм вона починає казати мені. Ух, You owe бісить. them nothing. They do not exist for real, and you know that. Because you're a grown man, Jan Dolsky, not a child who believes in fantasies. Нахрен Smuggle them идея, on она. board the ship as you were told, and do not attempt a single thing we haven't agreed on. Once you take off, your nightmare will be over, and there will be no more than ghosts to you. You'll forget your worries. Everything is different in the light of day. And of course, I can't wait to have a blast with you at our press conference. Ну так. Нахрен не найде. Постараться с командой. Так. Видите, что самое паршивое? В нашем плане есть только одна проблема. Это мы берем, выходим на вулицу, сустракаем команду, яка ратує, і вони одразу нас пристрілюють. Конець. Та бо їх не було ніколи плана вирятувати Яна Дольського. Ось таке. This is it.
I'm on my own. Thanks for a good beginning. Being a home for me. For us. Зовсім безпечно виглядає, так? Тобто їм би нічого не перешкодило нас просто застрелити ось літерально зараз. John Dolsky, this is the Ally Corp Rescue Squadron at your service, sir. Hello. You made it. We made it. Hear that, guys? Praising us for getting here on time. You made it, Dolsky. And we couldn't believe the brief when we read it. How are you feeling, big guy? О, вони такі миленькі. Ready to do it all over again, if needed. What a champ. I wish I'd met you earlier. Operating that base, getting it to the other side of the planet, collecting Repedium, all on your freaking own. Yet we've been having heated debates about how you managed it. Угу. У мене шмат таленту. Я більше вам розповіду, коли ми вернемося. I'll tell you more when we get back. We'll have a lot of time then, right? Yeah, brace yourself. You better prepare to be the talk of the town. Anyway, you must be beaten. Get that gritty ass of yours on the ship while we run a final checkup on that CB unit. All right, boys and girls. Let's go retrieve some Allied Corp assets. Ось вони відправляються на базу зараз. Їм потрібно по протоколу знищити все. Ну, нехай не загрузять Рапідіум. Нам потрібно буде проникнути на базу. Let's get that Repedium loaded first. On it, sir. Scanning for contamination. Угу. Hey, there's something strange about this one. Нечто не то, вони It's heavier. And the bioscanner readings. Вони знайшли. I don't know. Organic traces. Де органіки. Dolsky, did you have a cat that climbed into a Repedium arc or anything? Вони спалили. A cat? Not that I know of. Well, we got something in here. Any explanation you can give me? Sorry, but no idea. Seriously? The readings show that there's signs of life inside this crate. And it's considerably heavier than the other ones. We can't just ignore it. You might be a hero, Dolsky, but you need to cooperate. No. It's all in your hands right now. The Repedium needs to get back to Earth. If there's anything wrong with that arc, I'm sure Ally Corp experts can take care of it. But it would break my heart if we were to lose such a big part of the cargo just because of some readings we don't understand. Угу. Yeah, I get what you mean. Sorry. For a moment there, I forgot how important this mission was. What do we do with the readings, sir? You want me to report them? We'll do that once we're airborne. Добре, я на польоті потім Make докладу sure буду. those containers are sealed tight. You'll get a proper checkup when we land. We gotta clear the base and get out of here. On the double now. Зараз базу я не можу. Ми можемо вибухнути, зробити вибух на базі. Але ми гэтага робити не будемо. Ось атрымоўваецца, што гэта не сказала выратавальнікам пра антараў. Атрымліваецца, што так. Heading to secure the quantum core. You guys take a look around. Угу. Разместить газ на кораблі, нічого не робіць і падраваць базу. Вось наши 3 выборы, дзякуючы тому, што мы зрабілі дагэтуль. Давайте я чатку хутка наганю, бо я у катсцэне быў. Есть рациональное зерне ў зброі, ёсць такая практычная хвароба. Людзі там сыходзілі з розуму і нападалі на астатніх. Дарэчы, таму у Арктыку людзей рыхтуюць і правяраюць не менш, чым у космос. Тады можна было бы гэта патлумачыць і папярэдзіць.
Але, ну, типу, це саме. Ведаеш яшчэ, з намі ж можна сувязь трымаць і, типу, даведацца, у якім мы стане. Вось. І Ян плюс-мінус стабільны быў. Ось, але Агата не гэтым увогуле, яна такая, яна пачала, Агата, як толькі мы сказалі, што, блін, вы там на мяне адпраўляеце групу узброеную, і Агата такая, зато мы тады прысанем твою жонку, разумееш, у чым размова адбывалася? Гэта зусім іншая размова, а не пра нас клапоцяцца яны дакладна. Такі варыянт магчыма, але не верыцца. Ну, кіраўніцтва карпорацыі магло гэта даваць як аргумент. Магчыма, так, ну, па тыпу, яны маглі гэта матываваць гэтым. Внутрі. Добре. Газ размещаем на кораблі. Это их вырубить. И нечто подозревать. Ёсць два варыянты зараз. Другі, пакуль яны там заняты на базе, мы можам паставіць аўтапілот, які нас даставіць на планету, куды мы жадаем, альбо каб Лукас нам дапамог і зрабіў гэта. Мы можам самастойна. Давайте дадзім Лукасу дапамагчы. Вось. Я жадаю, каб ён дапамог, таму што гэта аўтапілот. Ну, мне цікава, што будзе карацей з Лукасам. Паглядзім. Я з самага пачатку жадаў, каб ён дапамог, я аўтапілот пабудаваў просто таму што. Далі Лукасу доступ. Добра. Спадзяемся, што Лукас усё дасць рада далей. Раз, два, три, 4, 5, 6. А у мяне было 7. Ну, типу, у мяне было 6 і плюс 1. Цікава, што калі на базу назад даставляць толькі адзін рапідіум, по типу одну, і фальшивую. That there's always another way. I made my choices. Wherever I go, they will be a part of me. Усё, што мы выбіралі за ўсю гульню. І атрымліваем концовку сваю. Ну, фабрика ежи, дзякуючы рапідум, была адкрыта. Маленькі стартап нават змог зрабіць танную ежу. З-за таго, што мы шмат рапідуму даставілі. У выніку мы рэальна вялікая колькасць рапідума, гэта дазволіць планеце выжыць як мінімум па ежы. They want to be innovative, think outside the box. And their priority is not to boost their stock prices, but to make their mark in the industry. I'm sure more will follow to create a competitive environment, and in the long run, Rapidium-grown food will become much cheaper and more available.
subject in our business segment right after the break. Hello? Hey there. Lena. Hey. I'm on my way to your place. Лена, Are you хутко ready for a заедем. big day? I've been stuck in these four walls for almost 2 months. I'm excited to go anywhere, even if it's my own trouble. Его судить будут, что? Thanks for finding the time to take me there. It's nothing. I'm just glad I can help in any way. It must be confusing testifying as someone you're not. О. Карацей, ён будзе ў судзе удзельнічаць, ён будзе адказваць за, ну, па тыпу, я так разумею, Ян Дольскі. Я не ведаю па тыпу. Можа з-за таго, што выпусціў Янаў кудысьці ў сусвет, я не ведаю, у чым прыкалдэс. Карацей, нейкі суд будзе зараз. І мы 2 месяцы не маглі пакідаць увогуле гэтую кватэру. Ігнараваць прыметы жыцця ў Грузі, які адпраўляецца з іншай планеты, наколькі вядома, нежылой планеты на зямлю. Также ж можна і чужынца якога завесці. Ну, насамрэч, гэтая па тыпу працэдура вельмі важная, але для гэтага ёсць і працэдуры па тыпу карантына. Ну, і гэта можна вырашаць на планеце Зямля ўжо, альбо на арбіце дзе-небудзь. Ну, то бок, такое прыкладна. Пірогі тут, карацей, гэта важная сюжэтная гісторыя. Там рэцэпт пірогаў ад маці. Так што гэта не проста так ад балды там пірогі былі. Гэта ўжо вынесенне прысуду. Ну так. Not really. No. I'm Jan Dolsky. That's that. End of story. Everything else is between you and me, right? Let's hope it's as simple as that. Any news from the morning hearings? Угу. My lawyer А told так me сказал мне, I что can testify. Лукас даў свае слова. He's delighted. Ён задаволены He's вельмі. testified Лукас that шчаслівы. well, Jan's erratic behavior could have been caused by manipulative instructions from Maxwell. Угу. And amazingly, Ён яшчэ прыняў удар на сябе, Лукас, замест нас. the other me said Jan had nothing to do with hijacking the ship. І што мы ніякім чынам не зламалі карабель, гэта ўсё Лукас зрабіў. Drag me down with him. Oh, that's У great. выніку Лукас нас прыкрыў трохі. Yeah. Looks like Jan made a real friend out there. And how are you feeling? All set to take the stand and give your testimony? Пра Яну ніхто не ведае, я не ведаю з гэтага, з таго, што яны размаўляюць, ну, это немагчыма такую выснову рабіць. As long as you're by my side, I'm ready for anything. Good. Добра Then было I hope паглядзець, you як справу understand Янаў. what Ally Corp wants you to say. No mention of who you are, or the real Jan, and the other ones who got away. Nothing. You shouldn't jeopardize their safety. Yeah, I get it. Hard, but necessary. Just stick to the version recommended by the Ally Мгм. Corp lawyers. Нават and Ally Corp нам тут count on дапамагае. leniency. I know. Окей, добра. Prosecutor will respect our understanding and request a minimal sentence. Yes. That's what they promised you, right? Угу. You believe their promises? It's not about believing them or not. You have no other choice. Добра. You tried Ладно. to steal their assets. I'm sorry, but that's how it looks. It's a good thing they were so consumed with salvaging Rapidium from that ship. Otherwise, they wouldn't turn a blind eye about the rest of the cargo getting away. If you don't play along, they can pin so much on you. Угу. But I То know бок Ally яна жадае, Corp. каб мы I know why падыгралі she desperately карпорацыю. wants to keep her trial low-key. All she cares about is the Rapidium spin and share prices. Добра. So, don't overthink it. Just take the damn deal. А што, калі мы распавядзем праўду? 18 months home confinement. Ну, That's what 12 lawyers say. ад 12 до 18 месяцаў домашняга прысуду. Long, huh? Угу. No, not long at all. It's not Ну, that не hard. самае горшае. You, Jan Dolsky, were out there all alone.
suffering from prolonged solitude, radiation, constant fear of dying. That's why you behaved irrationally when the rescue team got to you. And you don't remember why you hijacked the ship and ran away. You weren't yourself. Very funny. I'm serious. You need to plead temporary insanity, like your lawyer advised. Yeah, I know. А, Is unable to appreciate the nature of Ён унікум падстаўляемся, што тыпу гэта мы трошкі ляснуліся і там дзіўна сябе паводзілі на караблі. I did my homework. І ў выніку ўсё справа Now you need падзакрыецца. to deliver, okay? А што You калі need мы to рэальна be праўду safe. скажам? The others Што тыпу out ёсць... there. Ладно, блін, гэта падставіць астатніх янаў. You're right. Ладно, хаця бы для янаў гэта зробім. Гэта адзіная матывацыя, You're якую я thinking бачу by ўвогуле. disabling that implant tracking system, but I guess it's not enough for Ally Corp. It's not. If they set their minds on something, they're bound to achieve it one way or another. And since they fired me, you no longer have a friend on the inside. I know. Right. I'm outside your building. Just need to find a parking spot. Good luck with that. It's not such a bad neighborhood You think? for home arrest. Right. Bingo. Found it. You can come down. Don't forget your ID. I won't. Lena, Yeah? I really appreciate this. I do. I know. I get how crazy this must be for you. It's crazy for me too. But I love you. Right. Just give me time, okay? Не так, каб супер ладзіцца ў іх паміж імі. Looks like I'll have a lot of that. I'll see you in a minute. Паведамленне ад Джея нейкага. Нейкая лухта. Напісаная. Паштовачкі. Ад янаў. І альтери захапілі ўсю планету. Кончыць гульню з дапамогай карпорацыі. Гэта вось наша канцоўка. Цікава было бы скончыць, ну, па тыпу разругацца з карпорацыяй. Але не, пачакайце-ка. Гэта ж хутчэй за ўсё шлях Максвелла тады быў бы. Правильно? Я ж не мог вельмі сайсці з гэтага шляху. Я мог максімум там распавесці ў судзе і ўсё. Вітаю, дзеданік. Вельмі своечасова, літаральна на тытры. Мы скончывалі гульню, літаральна. Адкрыты фінал. Ну, я так разумею, астатнія... Ну, я думаю, што закрытымі фіналамі будуць якраз такі дрэнныя фінал, дзе, напрыклад, нас усіх забіваюць. Угу. Мне цікава было бы паглядзець Максвеллаўскі шлях, ну, патым поўнасцю яго праглядзець, і куды гэта пойдзе з табула расай. Вось, было бы цікава паназіраць. Мне хацелася б, каб у гэтай гульні быў бы New Game Plus з янамі ўжо. Ну, па тыпу, каб можна было паглядзець усіх янаў. У ідэале, каб проста ўсіх раздрукаваць. Бо гэта было бы кайфова. Я, правда, думаю, што такога няма, бо там відавочна, што больш за 7 янаў не памяшчаецца мне. Можна было спацучыць і аддаць янам карпорацыі. Ну, магчыма, але гэта такое, ну, тыпу... Можна Лукаса было бы не падстаўляць. Але Лукас насамрэч шчаслівы. Ну, па тыпу, ён хоць і прыняў прысуд, але шчаслівы. Таму што ён нешта правільнае зрабіў у сваім жыцці.
Даволі неблагі канец для яго. Ну, канцоўка ў сэнсе, што ён, усё яшчэ нармальна, ўсё. Ну-ка сам так вырашыў. Ну, мы яму накідалі інфармацыю. Ён, канешне, ён проста не ведаў і закрываў вочы на некаторыя рэчы, і толькі потым зараз зразумеў, што рабіў нешта няправільнае. А вось, дзякуючы нам. Ну, скажу наконт, давайте падсумоўку невялічку па гульне. Яна кайфовая, яна ўсё яшчэ не з'яўляецца па тыпу нейкім тыпу супер-блокбастерам. Такая файная, утульная гульня, да, адносна невялічкая. Мы за 10-11 стрымоў узялі. Гэта прыкладна... А, ну 11 стрымоў гэта 30 гадзін прыкладна. Вось, можна было бы хутчэй, але як я звычайна ўсё спрабую падабраць. Вось, гэта займае час. Вось, але так, яна не гіганцкая нейкая, не нешта там надзвычайнае, спрабуе нейкіх зорак захапіць там, альбо ўзяць першыя месцы дзесьці на якіх-небудзь, не ведаю, выставах, але яна файна зробленая, сабраная і такая вельмі неблагая. Вельмі неблагая. Па-крупнаму 3 шляхі Макса, карпарацыя і Яны. То бок у нас зараз шлях карпарацыі? Ну, па сутнасці, гэта шлях карпарацыі. Ну, мне такое чуўка дало. Як я мог атрымаць шлях Янаў? А, гэта шлях Янаў? Окей. Песня клёвая. Корпорация, калі б мы іх аддалі. Зразумеў. Яндольский Алекс Доран. Яндольский Алекс Доран. Яндольский Алекс Доран. Запомните, Алекс Йордан, выбачаюся. Янаудольских у всех. Усіх Янаудольских вучыў один человек. YouTube паглядзім закрытым фільм. Не, я вам прапаную, самім вам прапаную паглядзець. Я яшчэ падумаю, як я яго буду глядзець, і, можа быць, асабіста пагляджу проста. Мне цікава яго паглядзець, але я яго не атрымаў і не атрымаў. Не зрабіў, карацей. Я дам ужо песню расці кайфовая. Не ведаю, яна мне падабаецца, яна такая трошкі дурная, але вельмі у тэму гульні. Ну, яна вось падыходзіць гульня. Давайте трошки паскорым. Дуже малі титры скончыліся ўсе. Добра, тая песня скончылася, і можна ўжо, ў прынцыпе, скіпаць титры далей. У нас ёсць... ну тут выглядае, што быццам бы адчынілася. Continue. Цікава, куды яно закіне. Просто правераю зараз, што гульня можам. Типу, у які момант яна мяне хутчэй за ўсё ў пачатак дня закіне. 77-й дзень. Сонца далёка. У сэнсе сонца далёка. Бомбы паўсюль. Ну вось мы развітваемся, карацей. Это вось апошні дзень і ёсць. Добра, зразумеў. Вернемся ў галоўнае меню. Калі новая гісторыя пачынаецца. Я так разумею, што не, нічога такога, ніякага ні геймплюса не будзе. Ну ладно тады, у нас па сутнасці мы як бы закрылі амаль увесь контент гульні, асноўнае ўсё.
Так, пасля Kingdom Come Deliverance 2 ў гэтым годзе мае другое месца пакуль. Ну, я скажу, што яна файная, яна не будзе браць, ну, яна возьме, можа быць, нейкія ўзнагароды на Game of the Year, ну, на Game Awards у канцы года. Можа быць, штосьці возьме, але ў той жа момант яна, ведаеце, такая, ну, тыпу, утульная просто. Ну, я не ведаю. Это не по типу гульня класса Б, она даволі дарагая, яна файна зробленая. Просто яна ў той жа момант не з'яўляецца ў тое, што я бы не сказаў, што я бы рэкамендаваў гэтую гульню ўсім. Вось она файненькая, але не ўсім зайдзе. Вось яна такая камерная, што ли, ў гэтым сэнсе. Для асабістых, для кожнага чалавека можа вельмі па-асабістаму адчувацца. Мне падалося, ці песню Яны спявалі. Так, гэта так і было. Там нават быў момант у канцы першага акта, па-моему, між першым і другім актам, калі яны рэальна яе спявалі. То бок, эта песня залежыць ад таго, якіх Янаў ты ўзяў. Яны кожны спявае ў куплеце сваім пра тое, што ім цікава. То бок, кожна, гэта па сутнасці вельмі такая гуртоўная песня, як бы якраз такі нашых Янаў атрымліваецца. Яна вельмі такая вось персанальная. Так, усяго ў меру. Яна недастаткова доўгая, гэта добра ёй. Бо я думаю, расцягваць яе было бы не карысна. Вось. Ну, як мінімум, там усіх Янаў паказаць. Вось гэта. А так, добра, што ёсць, скажем так, матывацыя перапрасці, калі вам цікава паглядзець, што было бы з іншымі Янамі і іншыя опцыі, якія-небудзь абраць. Ну, вось. Добра. Я тады закрыю. У нас яшчэ ёсць, як бы, час, яго не вельмі шмат. Давайте пакуль, ну, гульня, на жаль, яна заціхне, як толькі закрыю. Яна ў любым выпадку, яна калі тапнуся нават, яна... Давайте вось так пакіну, хаця бы плюс-мінус. Я пагляджу зараз, можа, якія дэмкі ёсць, якія не... Не, фільму не, я не жадаю глядзець. Не зараз. Не, я кажу, я вам раю, пойдите паглядзіце фільмы, які мы прапусцілі, там яшчэ сакрэтнікі ёсць. Раю вам паглядзець. А сам я думаю, можа нешта прыглядзець. У нас ёсць два варыянта на заўтра. На заўтра мы можам зараз пракруціць рулетку і пагуляць у што-небудзь са спіса гулін на заўтра. Альбо я пагуляю ў што-небудзь сваё. Гэта я ўсё яшчэ не вырашыў для сябе. Вось. Можа дэмкі якія-небудзь. У мяне ёсць дэмка Neon Abyss другога, якую я так і не паглядзеў. Я не ўпэўнены, што Battlefield 6 бетка можа быць усё яшчэ доступна, я не ведаю, я не правяраў. Адкрытая бетка до 17-го. Ну, ёсць адкрытая бетка зараз Battlefield, заўтра якраз таки пачынаецца. Не факт, што я змагу на яе трапіць. Так, на Fear and Hunger адпраўляецца па 300 ўвогуле. Давай рулетку. Я яшчэ думаю. Я бачу, што шмат жадаючых кола круціць. Давайте хуценька прабягуся па дэмках. У любым выпадку зараз мы можам у нешта яшчэ пагуляць, я думаю, на 20 хвілінак, на 20-30. Дэмка было бы файна, але я нічога такога не бачу. Мне падаецца, я дэмкі, якія ждаў паглядзець, я ўжо паглядзеў. Давайте я просто рэальна пашукаю сябе ў спісе дэмкі. Так, ну так, Neon Abyss ёсць. Ну, Neon Abyss толькі адзінае, што дэмку, якую я не глядзеў, другой часткі Neon Abyss. Але і вялікага жадання зараз правяраць няма, бо там рагалік, і рагалік будзе хутчэй за ўсё забег адзін на 40 хвілін, можна гадзіну. Даволі доўга. Battlefield яшчэ трапіць трэба і размаўляць падчас яе складана будзе. Не, мне нармальна, я думаю. На пасля нікшоністага антер сісці ў батлу. Не, зараз мы дакладна ў батлу не будзем, бо, па-першае, другая хваля беткі адкрываецца заўтра толькі. А пасля яшчэ і мне патрэбна абнавіць яе. Так што зараз мы дакладна ў бетку не пойдзем. Ну, у сэнсе ў батлу не пойдзем. Я фізічна ў яе не магу зараз пайсці. Вось. Добра, давайте рулетку круціць. У мяне няма ідэі на заўтра, я не бачу нічога такога, што я мог бы запусціць, калі раптоўна у мяне на галаву сваліцца нешта, і я такі, вау, я жадаю гэта дакладна вам паказаць, то, можа быць, я змяню сваё меркаванне, але давайте зараз рулетку, на заўтра мы просто згуляем тое, што выпадзе на рулетцы. Дайце мне момант. Так. Дзе там наша кола? Evelyn Harrods The Great War адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Так, зараз я вам пакажу рулетачку. Вось яна, рулетка. Я якраз лез у налады, каб змяніць колер. Кожны раз забываюся, што у нас за колер быў, давайте. Выпадкова.
Ёсць. Зараз заберу усе балы. Ёсць. Прыбіраем наши капы, бо на заўтра, вядома, я іх не падрыхтую. Так, вось яшчэ кап. Дайсы прыбіраем. Анекдот. Таксама прыбралі. І што у нас застаецца? The Guild Cup прыбіраем. Реклама нейкая пачалася яшчэ. Паўсюль реклама. Так. Цивілізацыя наша панакідана па 100. Римворld. Ёсць. Усё мне падаецца. Так, усё ў парадку. Добра, давайте перед гэтым ператасаваць. Поехали. Что уже у нас будет на завтра? На завтра у нас будут герои 3. Армагеддон за Конфлекс. Холера, я вымаўляю. Конфлекс. Добра. Третий герой у нас есть. У нас кампанія там, ну, як бы Армагеддон у мяне таксама падаецца усталяваны. Завтра я яшчэ пагляджу сёння. Вось. Што мы можам яшчэ парабіць? Тады гуляем у героям. Давайте я зараз іх адразу адзначу, каб я не забыўся, што я увогуле яго... Было ўжо адзін раз, і Кіберпанк забыўся дадаць у спіс лідараў. Зараз я яго дадам. Так. І дадаем. Дадаю так же само, як у спісе. Ёсць. Ёсць у нас герои третьи. І сённяшняя дата у нас сёння 13-я. Цудоўна. Пакіну на... Вось так. Ёсць. Час ёсць. Гульня дадана ў спіс лідара, у спіс пераможцаў. Я возьму... Так, обновлю вам спіс лідараў таксама, як вы бачылі. Цудоўна. Павінна быць усё на месцы. Зараз у нас героі павінны былі знікнуць са спіса. Будзем завтра у фільмы пра студыю. Што? Што за фільмы пра студыю? Так, чым заняцца яшчэ? У нас ёсць, я кажу, ёсць літаральна, блин, 20-30 хвілінак яшчэ, і можна што-небудзь зладзіць такога. Што ў мяне ёсць? Мы можем, конечно, нешта просто чыловае запусціць. Давайте Hard Space Shipbreaker. Давно не злазілі, яшчэ пагуляемся ў яго, і потым я пойду працаваць. Так, альтараў выключаем. Вам я захоп зараз буду рабіць на новы, перарабляць. От прачнуўся раптоўна. Вітаю. Ты чаго? Ляжы. Усё ў парадку. Я ўсяго альтарсаў выключыў. Мы альтарсаў скончылі. Так, дзе мае? Сакрэтная фільма. Ды што там такого можа быць у гэтай сакрэтнай фільме, правильно? Ладно, блин, это под вашим тиском. Зараз я шукаць яе буду, зараз заховам перарабляць. Ой, зараз будзе, карацей, будзе даўжэй, чым мы 20 хвілін будзем эту фільм глядзець. Так. Чакайце, пакуль наладжваю, гляджу рэкламу ўсе. Якасць такая сабе будзе, ну яна нават ніжэй, чым мне падаецца ў гульне, калі мы глядзелі, так што, ну вы бачыце, як ёсць. Так. Доном.
Не, пачакайце-ка. Сакрэтныя іншапланетяне. Гэта не тая фільма. Зараз я вам пачакайце, каб вам рэкламу не круціла. Гэта не тая фільма яшчэ. Халера. Як он называецца? Под нашим тиском. Так там одной органы хапае, блин. Яна одна уже 20-е поведомление пошло. Под нашим одноособовым тиском органа. Ну так, блин, яна одна только стварае колькі движа. Так. Я не бачу. Я не ведаю, якая назва у фільма. Я не запомніў. Сакрэтнае паведамленне зямлі гэта просто дадатковы фільм. Гэта не тое. Дарэчы, у чалавека яно ўвогуле як пяты фільмец, хутчэй за ўсё ў другім акце атрыманая. Добра, шукаю і працягваю яшчэ шукаць. Я не магу знайсці. Я не ведаю, як он называецца, я не ведаю, якім не магу знайсці, мне выкідвае, каб вы разумелі, нават не гульню ўжо ўвогуле. Мне выкідвае, мы можам паразмаўляць аб, ну, карцей, блин, абы што мне выкідвае. Сакрэтнае паведамленне з зямлі, так гэта ж у чалавека на 5-м дне. Не секретное паведамленне зямлі, а по типу нарэшце прыйшоў сігнал зямлі. Можешь написать назву калёўскую чат? Я не могу яго загугліць. Я ўжо вельмі далёка. Я по типу 3 сторонкі гугла уже прайшоў. Я зараз у гайдамі фільмаў полезу. Ну, я кажу, мы 20 хвілін зараз будем толькі фільмік гэта глядзець 3 хвіліны. Так, не бачу. Я гляджу гайды, каляска на фільмы гайды, не на прадметы. Ну, гайд по фільмам. Коллектаблсы працуюць. Гэты гайд нічым не дапамагае. Так. Вось, падаецца, знайшоў плейліст. Угу. Так, вось. Іншапланетяне нарэшце адказалі. Рэкламу гляджу. Я знайшоў. Падаецца. Калі не ён, то я просто нахрен гэта спыняю, і мы ідзем рабіць што-небудзь яшчэ. Таму што не. Начальнік прыбег. Ну, вось, зараз прапусціш фільм. Гані начальніка. Крычы на яго. Кідайся рэчамі у яго. Так, добра, зараз я вам зноў захопну. На YouTube. Рэкламу я ўжо праглядзеў за вас. Не гэта? Ты ж сказала толькі, што іншапланетяне нарэшце... Блін, ай. Глядзім, вось плейліст усяго, што ёсць фільмаў. Назву, калі ласка. Я не ведаю, якая назва. Я не ведаю. Я просто чытаю, вось іншапланетяне нарэшце адказалі. Там нешта пра зямлі было адказ. Ну, гэта вось плейліст усіх фільмаў. Раз, два, три, 4, 8 штук. Ну, няма ў плейлісце. Ну, я не ведаю. Я ўжо старонкі я ўжо ў гайды палез глядзець. Не, все, нахрен. Не, я гэта не буду займацца гэтым. Уже так. Я казаў, що я не жадаю гэта рабіць зараз, і мы ўжо колькі 5 хвілін гэта шукаем. Не. Так. Запускаю Hard Space. Каб вы зразумелі, я шукаў гайды, у гайдах пералічваецца гэтыя 8 фільмаў. Вось толькі зараз назва. Рэган, ты наступны раз назву адразу кідай. Дапамагай. Ты сама спрабуеш праціснуць гэта. Я просто не ведаю, што мне зараз. Мне зноў пераключацца? Ну, ё-маё. Фільм пра 11-bit Studios. Людзі, бачыце назву Secret Message from Earth? Жадаю вам удачы, вы можете паглядзець яго самастойна на Ютубе. Вось.
Калі жадаеце, паглядзіце, я спрабаваў, я шчыра спрабаваў, я нават у гайды палез. У гайдах паказваецца, на некаторых гайдах, дарэчы, не ўсе 8 фільмаў ёсць. Я там 3 гайды адкрыў, і людзі проста вось сабе нататнічык напісалі, і так і не дапоўнілі яго у выніку, там не ўсе фільмы ёсць нават. У Чэла нават на канале на гэтым, у яго толькі ў плейлісце 8 фільмаў таксама. Вось, не ведаю, што рабіць так, гэта па сутнасці мой заўсёды варыянт для незнаёмага, калі ненадоўга. Так, ёсць у мяне Hellspace Shipbreaker. Стандартная вось яна наша кар'ера. Працягваем. Мы там нейкі карабель, по-моему, пачыналі. Давайте я назву стрыма, у нас тэматыка стрыма не той. Просто я калі спрабаваў сакрэтнае паведамленне, сакрэтны фільм, дарэчы, запад сакрэтны фільм The Alters, ён не карацей зусім не той, ён мне сакрэтнага іншапланецініна там нешта выкідываў. Карацей, пошук шчыра патрэбна была поўная назва, вось поўная назва гэтай халеры. Бо сакрэтнае паведамленне зямлі я не ведаю, не запомню. Нешта пра паведамленне, нешта зямля, сакрэт. І цудоўна, і ў выніку яно мне знаходзіла зусім іншыя фільмы. У выніку ніяк не атрымалася. Як там было ў перакладзеным скетчы Вожыка пра слоўнік жаночай мовы на мужчынскую, ўсё, я пакрыўдзілася. Ну, я не памятаю, я глядзеў яго даволі даўно. Ну, карацей так, мемчык. Так, пам-пам-пам. Это мы ненадолго. Ось, демок нажали, я кажу, у меня там Neonabis толькі і хутчэй за ўсё. Блін, назва. Hard Space. Hard Space. Shipbreaker. Так. Shipbreaker. Ёсць назва нарэшце. Так, добра. Полетели. Я не памятаю, які мы карабель тут пакінулі. Мы зараз яго паспрабуем узгадаць хуценька. Давайте адразу просто на смену адпраўляцца. Каго нам баяцца, правильно? Так, у нас ёсць. Мы толькі пачалі разбіраць нейкі карабель Swift Shepherd. Клас Гека. І мне падаецца, гэта новы трошкі карабель, таму што я не памятаю, каб у нас хоць раз было вось... Узровень небяспекі 8. Ну, вы разумееце, я зараз вельмі бяспечна ўсё разрэжу. Кабзда нам, карацей, выбухне ўсё нахрен. Давай, карабельчик. Што мы ўжо паспелі зрабіць з табою? Бакавыя антэны, хутчэй за ўсё, мы адрезалі ўжо. Я бачу, ну, тут іх няма, і хутчэй за ўсё мы ўжо з гэтым усім разабраліся. Бачу, што заднюю частку мы яшчэ пакінулі, як ёсць. Трэба будзе з гэтым разабрацца. Рухавікі на месцы. Добра, рухавікі яшчэ прыйдзецца заразаць. Ось. Альтры файныя, паглядзіце, калі ласка, гэта там пра 11-bit Studios схаваны фільмец. На жаль, я яго не атрымаў, ну і як бы, окей, пагляджу потым. Так, можна уніз неяк? Вось так, я забыўся, як уніз рухацца. Кожны раз у гэту гульню заходжу, трошкі узгадваць прыходзіцца. Люк, калі ласка, закрыўся. Я не ўпэўнены нават, што мы ўнутры гэтага карабля былі-то ўвогуле. Падаецца, былі. Нешта трохі ён знаёмы выглядае. Нам нейкім чынам патрэбна пазбавіцца ад паветра тут. Так, нейкія панэлі. Панель доступа. Але ж яна выбухне тады, калі я гэта ўсё достану. Там жа паветра хутчэй за ўсё ўнутры карабля ёсць. Паліва амаль скончылася. А як выбрацца ва ўнутраную частку карабля? Трымаемся. Паветра выцягнула. Ну калі такая халера, так чаго нам баяцца зараз, правильно? Мы выцягнулі зараз усё. Так, эйрлок у нас
выпускае паветра. Ўсё цудоўна. Мы выпусцілі з карабля ўсё паветра. Падаецца. Ну, як мінімум з большай яго часткі. Ну, вось так, ненаўмысна, але далі рады. Вось, а завтра будзем гуляць у герояў на наступным тыдні. Раз уж мы прайшлі... О, блин. Постер згарэў. Я магу яго яшчэ забраць з сабою? Магу. Палаючы постер нормально у кішэньку паклалі. Абсолютно бяспечна. Вось. Давайте пойдем за палівом, а то паліво скончваецца, то я зараз ад'еду. Дык вось, а што на наступным тыдні? Завтра мы гуляем у герояў, а на наступным тыдні мы можам пагуляць, зноў жа зарабіць сабе тыдзень па галасаванню. То бок, ну, мы будзем круціць рулетку кожны дзень і так пакуль не... Ну і так до конца тыдня. Справа ў тым, што у мяне няма карты захопу. Я бы жадаў наступным пачаць другі Death Stranding, але ў мяне няма карты захопу. І ў выніку галасавання вы не зможаце бачыць, пакуль я... Ну, ні галасавання, ні ката не будзе, ну вось гэта ўсё як бы адмяняецца тады. Вось, і як бы з гэтым паскладанне будзе. Так. Паветра, блин, паветра нам быў. Не патрэбна яно мне было б патрэбна паліва. Вось оно. Вось. З-за таго, што у мяне няма карты захопу, то і я не змагу оверлей зрабіць аніякія, таму што, ну, яно будзе ісці не праз OBS, а напрамую на Twitch. На жаль. Вось. А картка захопу, як бы, яна хоць і не толькі супер шмат каштуе, але, блин, у меня ўжо некалькі месяцаў так-то нормально трату ўжо сышло. Вось. Так што я жадаю сабе выйграць хаця бы трошкі часу, перад тым, як мне патрэбіцца набываць яе. Тым больш, што я яшчэ не набыў, я не ведаю, якую лепей абраць, ну, карацей, я буду займацца гэтым на наступным тыдні. Пакіну сабе праблему гэта на наступным тыдзень, карацей. Вось. А наступным тыдзень мы проста гуляем па запыту, то бок, ну, не па запыту, па рулетцы. І ўжо праз адзін тыдзень, праз тыдзень ужо пачнем праходзіць гэта сама Death Stranding. А я пакуль паспрабую вырашыць сваю праблему з карткай захопу. Калі я не атрымаецца, то хутчэй за ўсё мы, можа быць, Death Stranding будзем рабіць 1-2 тыдні, ну, калі не атрымаецца, ўжо не атрымаецца, альбо ў мяне за гэта будзе займаць час, я хутчэй за ўсё займуся тым, што... Зараз думку складу. Я просто пачну стрыміць Death Stranding, але просто 1, можа, 2 дні ў тыдні, не ў чацвер, каб у вас спіс галасавання быў хаця б ў чацвер і ў аўторак, так, і ў пятніцу. Вось, то бок 3 дні у нас будзе бачна оверлей, 2 дні не бачна, ну, прыкладна так. То бок па крыху. Так. Банк данных. Можна забраць хит-синк адтуль. Альбо яго просто выплаціць. 78 тысяч. Неблага было бы вынесці гэтую лабараторыю ўсё, але у нас шмат чаго патрэбна вынесці. Так, у нас ува ўнутраную частку карабля ўжо ёсць доступ, так? Цудоўна. Давайте, як звычайна, разбіраемся з гэтымі, з рухавікамі і корпусам. О, скрыню нясло адсюль паветрам. Што гэта ўвогуле? Працэсар, паліўная труба такая. Дзюрка ёсць. Давайте вось гэта адрэжам. Гэта у нас дадатковая яшчэ гэта самага дадатковая антэна альбо штось такое. Ёсць, а для цела цудоўна. І ўніз яшчэ, так? Так, гэтая штука таксама ёсць. У выніку так, у нас мы, атрымліваецца, разабраліся з гэтымі вялікімі кавалкамі, выпусці мяне, калі ласка. Ёсць. Гэта пойдзе ўсё на баржу, так? Усё цалкам, блин, дарагі ён. Ён каштуе там адзін толькі 300 тысяч даляраў. Ён даволі пашкоджаны. Чаму тут такі пашкоджаны? Просто мы один раз неудала тюкнем яго, і ён у выніку мы згубім грошы за яго. Пробуем неяк асцярожненька. Спадзяюся, ён не дзёбнецца аб край які.
калі ласка, не чапляйся ні за што. Цудоўна. Прайшоў ідэальна. Вось, што ў нас па увогуле іншым праектам? Давайте ўсё. Сёння у меня, на жаль, ну, я планую на гэтым тыдні сабраць меншую версію Disco Elysium, і я буду гэта рабіць, але, на жаль, буду рабіць. Я думаў, што зраблю літаральна учора. На жаль, учора была экстрэнная сітуацыя, трэба было адлучыцца, і ў выніку я гэтага не зрабіў. Вось, таму план такі, што і сёння буду заняты, таму думаю, што збяру версію. Версію я збяру у чацвер. А па серыях Самурая Чамплу выйшла ўжо, па-мойму, калі не памыляюся, 20-я серія на скрынцы і на кінакіпе. Таму, калі вы жадаеце паглядзець, вы можете паглядзець, ужо амаль увесь серыял выйшаў у бясплатны доступ. Вы можете паглядзець там. Калі вы жадаеце падтрымаць маўлярню, то вы можете паглядзець, спасылачка на маўлярню ёсць. Патрэон маўлярні ёсць у профіле. Вось, вы можете дапамагчы далей агучкам. Плануем далей наступным. Я ўжо спаліў, таму ўжо буду расказваць. Мы плануем наступны дан-дадан агучваць. І ён ужо ў прагрэсе. Ну, як бы агучка не пачалася, але ў нас ёсць пераклад. Агучка пачнецца на наступным тыдні. Наколькі я ведаю. Так, ёй ідэя. Як наконт новага кукінг-стрыму, каб ацэткаваць тое, што мы скончылі альтарцаў, будзем рабіць пірогі. Я не умею гатаваць пірогі, абсалютна. Мне прыйдзецца... Вам прыйдзецца чакаць яшчэ паўгады, пакуль я буду вучыцца гатаваць пірогі. Падчас, пакуль я заняты гатоў, ну, по тыпу. Карацей, як вызначылася на кукінг-стрыме, самае складанае гэта не спаліць усё нахрен, таму што увага рассейваецца, з гульнямі яна рассейваецца, так, ну, даволі складана. Вось, а яшчэ і прыгатоўцы, калі ты робіш штосьці, да чаго ты не можаш рабіць ужо аўтаматычна, не задумваючыся, то адразу гэта ператвараецца трошкі ў праблему. Вось, трэба рабіць паўзы. А калі ты робіш паўзы, калі нешта гатуецца, вы разумееце, гэта пагроза таго, што нешта спаліцца. Акіру агучыць. Ну, глядзі, як бы, скажем так, гэта рашэнне, па-першае, ну, абіранне, я магу толькі паўплываць на чалавека, які адказвае, мармоль вядзе праект поўнасцю, я як бы толькі, ну, я голасам працую, разумееце? Вось, і я магу паўплываць, канешне, але у першую чаргу гэта важна, каб усім было цікава. То бок мы, разумееце, мы не толькі зусім там камерчаскі гэтым займаемся. Вось, мы займаемся у першую чаргу тым, што нам цікава. Вось, Акіра-то вельмі неблагое аніме, але вось пытанне яшчэ таго, каб нам усім было цікава. І я не ведаю, наколькі усім астатнім, ну, наколькі яны фанаты Акіры. Таму што, зноў жа, чым больш, скажем так, з-за таго, што ўсё працуе на матывацыі на 90%, вось, то калі матывацыя няма, то і працэс не пойдзе. І лепей рабіць тое, што цікава ўсім, каб усе былі максімальна матываваны. Вось. Магу прапанаваць так, але гэта будзе пасля дан-дадана, загаварыўся. Дан-дадана выходзіць зараз другі сезон, вось, то бок мы такі толькі першым пачынаем займацца, а наперадзе яшчэ другі сезон. Плюс мы спрабуем навучыцца рабіць гэта хутчэй, таму што мы робім даволі доўга. Ну, Самурай Чамплу быў доўгім праектам. Ён год амаль мы займаліся ім. Вось, зноў жа, усе робяць у свой вольны час, а калі атрымліваецца, таму гэта як бы не так-то проста. Ось, калі б мы займаліся, вядома, калі б мы займаліся гэтым цэлы дзень. Ого, не халера сабе панель ад'ехала. Ось, калі б мы займаліся гэтым увесь працоўны дзень, то, разумееце, хуткасць была бы просто, ну, разы бы вышэй. Так, у прынцыпе, з любымі праектамі. Я ўвогуле здзіўляюся, што, напрыклад, там, не ведаю, Камбэк, напрыклад, паспявае ўсё рабіць тое, што ён робіць. Але, я так разумею, ён літаральна да халеры гадзін, ну, літаральна ўвесь тыдзень, увесь вольны час туды кідае. Я так не магу. Я згару тады ад таго, што я раблю. Ну, тыпу, важна ж яшчэ падтрымліваць сябе ў стане, калі ты жадаеш займацца тым, чым ты займаешся. Калі табе гэта не весела, то табе будзе складана што-небудзь прагрэс хоць нейкі мець. Так, гэта у сметніцу пойдзе. Думаю, просто пра некаторыя старыя рэчы забываюцца. Ну, вядома, зноў жа, як бы старыя рэчы, калі ёсць група, якім падабаецца якраз такі нешта больш рэтра такое, то гэта, ну, калі такая каманда ёсць, то як бы лёгка матываваць людзей рабіць такое. Ось.
У нас мікс, я так розумію, ну, по людях. У будь-якому випадку, ну, я подкину ідею, ось, але не можу нічого обіцяти. І я би, ну, не ведаю, я, короче, не ведаю меркавання Мармоля на конта Кіри. Так, это давайте у процессора пойдем. Я разумею. Оно не летит тому, что все еще причеплено. Полетело. Так, мы корпус по краху разбираем. Разберемся с корпусом. Я думаю, что я могу дозволить себе литерально весь корпус амаль разобрать, окромя самой дальней частки. Что это такое, Огуля? Это все у процессора пойдет, так? Вельми дивная панель такую. Не было у нас такой, да, говорю. Так, у нас кончуюцца яшчэ веровачкі гэтыя нашыя. Колькі іх у нас? А дзе іх паглядзець-то, я не памятаю. 5 штук засталося. Не, яшчэ нармальна, яшчэ хопіць. Вось. Версія Disco Elysium будзе на гэтым тыдні. І хутчэй за ўсё, можа быць, будзе яшчэ одна маленькая версія. Ну, як маленькая версія. Карацей, будзе на наступным тыдні, я разберуся наконец нарэшце з трупам, бо на наступным тыдні у мяне выходныя, мой отпуск. Я ў сваім отпуску магу трохі больш сканцэнтравацца на Disco Elysium. Вось. Думаю, разбяруся трохі. І, можа быць, нарэшце Baldur's Gate 3 пройду. Нават запланаваў ужо час, што буду абавязкова праходзіць Baldur's Gate хаця б там гадзінку-дзве, па пару гадзінак у дзень. Раней ці пазней, можа быць, за свой отпуск, можа быць, і пройду. Так, мы так нормально адрезали. Я думаю, верхние кавалки гэты ўсе пойдут добра. Ёсць. Тут я не памятаю, чым небяспека гэтага карабля. Асталося менш за хвіліну. Добра. Рухавікі. Рухавікі было бы паліва ад іх адвесці ў першую чаргу, і потым рухавікі ўжо спрабаваць увогуле даставаць. Гэта ў першую чаргу. Учора даведаўся, што пасля аварыі на гонках машыны пазбягаюць прадаюць часткі танней. Цікава. Може, разбираем ночные зеркалеты? Я не сомневаюся. Скажем так, Сусвент трошки... Ну, идея, теория неблагая, вельми неблагая. Просто гэтые самые, скажем так, Сусвет мясцовые, замест танней разабраць карабельныя запчасткі і сабраць з гэтага новыя, мы ў Сусвеце, карацей, бясконцага недахопу ресурсаў. Блин, змена скончваецца. 5 секунд, і мы нават гэтая штука не даляціць. Но мы верхнюю частку корпуса знялі ўдала. Так, ёсць. Пункты нават атрымалі, цудоўна. Па часе. Я бы ўжо скончыў, насамрэч. У нас вельмі кароткія. У нас такая маленькая секцыя Hardspage Breaker увогуле. Просто літаральна, як частка альтерсаў, паўнавартасна мы не пасядзім. Вось, але ў мяне і часу няма, трэба паглядзець, як там усё ли ў парадку на працы, бо ёсць пытанне. Учора я заходзіў, і заставаліся яшчэ незакрытыя пытанні, якія, можа быць, без мяне закрылі, можа быць, не, трэба будзе з усімі размаўляць. Вось. Добра, заўтра героі трэція за Conflicts пагуляем. Заўтра жа у нас будзе топ-1 у нас трапіць на пятнічны стрым. Дарэчы, што у нас увогуле адбываецца ў топе. Давайте я яго вам у чат закіну і зачытаю, бо я сам не памятаю. Вельмі зручна, мне не патрэбна нікуды лезці. На Divinity Original Sin 2 у нас на першым месцы 42 000, на другім месцы Archmage Rises 4500, Broken Age таксама 4500, Blade of Darkness 39500 і Half-Life 1 Coop 39500. Пайшлі да Тедлейтека. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, гэта дакладна яго так чытаць патрэбна? Ён жа по типу THE The Leylis Cake. Ну, неважно, добра. Давайте поглядим увогуле, хто у нас ёсць. Каб дакладна ведаць. Я бачу деда Максіма, ён звычайна ў гэты час ужо скончывае, ён у Long Dark зараз гуляе. І The Leylis Cake у нас зараз у Arx Fatalis.
Давайте сапраўды да Зелаіскека, бо ён, мне падаецца, яшчэ будзе пэўны час стрыміць. І можа быць, Дэд Максім тады таксама туды жа рэйд і закіне. Вось. Мы скончваем, так, мы літаральна ўжо зараз падскончваем. Мы сёння прайшлі за Альтерс і вось трошкі пагуляліся ў Hard Space Shipbreaker, літаральна, можа 10 хвілін, не больш. Вось, добранька. Ляцім да яго. Там у яго нейкі Аркс. Аркс Фаталіс файная гульня, по-мойму, ад... Аркс Фаталіс же гэта ад гэтых, ад Dark Messiah, ад Dishonored стваральнікаў. Самая першая гульня, наколькі памятаю. Там яшчэ вельмі дзіўная сістэма магіі. Калі мяне не падманвае моя памяць. Сам не гуляў, але памятаю прыкладна аб чым. Добра. Пачынаем рэйд, улятаем да яго. Вам я жадаю добрага дня, мы пабачымся з вамі заўтра. На Героях 3.